Працу нашай студыі Белсат сёння будзем паказваць вам тое, што адбываецца ў сталіцы. Гэта адначасова і не адбыўшыся, які не адбудзецца пікет на плошчы Бангалора. Таксама пакажам вам крыху кіеўскага скверу, дзе абяцаюць з'явіцца прадстаўніцы аб'яднанага штаба, а таксама кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Ціхановская. Для вас у студыі Белсат працуюць Вітаў Ціўчык і Ігор Кулей. А зараз, шановне гаспадарства, давайте нагадаем, у якой атмасферы ў апошнія дні праходзіла выбарчая кампанія. Вельмі шмат падзеяў сёння адбывалася, развівалася ўсё вельмі гвалтоўна. І да апошняй хвіліны было незразумела, ўсё ж такі адбудзецца гэты канцэрт і вялікі перадвыбарчы пікет у парку дружбы народаў ці не. Але ў другой палове дня з'явілася інфармацыя, што ўсё ж такі будзе адменены гэты канцэрт. І ў сувязі з адменай Святлана Ціхановская, Марына Калеснікава і Вераніка Цапкала выступілі з адмысловым зваротам. Давайте паглядзім. Привет, Минск! Друзья, к большому сожалению, нам поступил официальный отказ в проведении митинга в парке Дружбы народов. Поэтому мы пойдем в 19:00 в Киевский сквер на День открытых дверей учреждений дополнительного образования «Калейдоскоп творчества», который организован городскими властями. Мы будем там, мы будем вместе. До встречи! Ну што ж, вось такая інфармацыя. У Менску выдзелілі ўсяго 6 пляцовак для легальнай агітацыі падчас гэтай і выбарчай кампаніі, але ўсе пляцоўкі, ўсе гэтыя дні, увесь гэты тыдзень занятыя нейкімі святамі, нейкімі дзіўнымі імпрэзамі, якія, падаецца, можна было б абсалютна спакойна перанесці. І, дарэчы, вось так у парку дружбы народаў праходзіць свята чыгуначных войскаў, хаця з 2006 года ніякіх чыгуначных войскаў у Беларусі няма. Віктор Малішэўскі, антыжурналіст, гэта беларускі журналіст і блогер, апублікаваў, дарэчы, на пікет. Такая логіка ўладаў. Ну, так само, як, напрыклад, і ў кіеўскім скверы яшчэ одно легальнае месца для правядзення пікету. Сёння праводзіць дзень адчыненых дзвярэй дадатковай адукацыі. Таксама, падаецца, можна было б гэта перанесці спакойна на іншы час, можа, у час вучобы і не займаць месца падчас вось гэтай гарачай выбарчай кампаніі. Дарэчы, нашыя калегі з Радыё Свабода ўжо пачалі стрым з месца у парку дружбы народаў, дзе меўся адбыцца пікет. Вядома, што, пэўна, не ўсе людзі пачулі, што не будзе гэтага канцэрту. Можам на хвіліначку перанесціся, паглядзець. Карэспандэнт Радыё Свабода апытвае людзей на Бангалоры. Единое, что объясню, что было ясно. Всегда говорят, что белорусы не какие-то колхозники, и праздники у нас какие-то колхозные, все у нас это не прикольно. Я хочу сказать одно. Зависит от того, кто делает и для каких целей. То есть, крыху ранее, тыдзень тому, мы с вами могли наблюдать файны. Некто даже сказал, что это был буйнейший open air.
Гэта быў канцэрт, гэта былі людзі, гэта былі эмоцыі. 64 тысячи человек, правоабаронцы кажуць. Ну, ведаеце, то есть тут, вот я зайшоў сюды, там, з дачкой, з жонкай, я зараз выйду адсюда, бо мне тут, ну, непрыемна знаходзіцца. Бо гэты чалавек, які пяе, ён спявае для кагосьці. Ну, у мяне нема слова, ведаеце, ну. Я заўсёды запомню той канцэрт, які быў тыдзень таму. А тое, што адбываецца здесь, ну, КПБ, ну, серьезно, вы КПБ, ну, Кожны мае права на свае погляды, кожны мае права на свае погляды. Не, я просто гэтыя 3 літары апошні раз бачыў у падручніку гісторыі, я ўжо, ну, я думаю, што гэтага ўжо не існуе навокал. А так, конечно, каждый мае право у нас рабіць тое, што жадае, то што гэта. А я адсюды пайшоў. Усім добрага настроя. Шмат людзей танцуюць зараз, спяваюць. Адзін к аднаму стаяць плотна. Ну вот, такога настрою усім і жадаю, і ўсё. І жадаю сабе, ну зараз сур'ёзна, посвяткаваць с Днем железнодорожных войск. Я до этого вообще не знал, вот, что сейчас такой праздник и все остальное. Усім добрага настроя. Дякую вам вялікі. А мы с вами крыху потакшим. Мне таксама тут насамрэч цяжка ўтрымацца. Адзінае, што можна выждаць мне настрой зараз. Танцы і спевы. Ідзем далей у чанёк. Бо здаецца мне, што ўжо галаву таксама напякло. Ад сонца і ад размоваў. Нагадваю, выбары ў Беларусі пройдуць ужо ў бліжэйшую нядзелю, 2 дні засталося. Ужо актыўна ідзе датэрміновае галасаванне. Сёння 3-й дзень датэрміновага галасавання. На першы дзень аўторак паводле афіцыйных падлікаў амаль 5% прагаласавала за 2 дні. Больш за 12, колькі за сённяшні, ну пазней, напэўна, заўтра раніцай што даведаемся. Што там адбываецца? Назіральнікі, праваабаронцы, якія сочаць за участкамі. Мала хто з іх на саміх участках, але яны там пільнуюць пад дзвярыма участкаў, то ўжо сцвярджаюць пра тысячы проста парушэнняў зафіксаваных. Вось такая гісторыя. Як-то менш стала людзей, мне здаецца, што яны сыходзяць адсюль пакрысе. О, тут караоке, песня пра батарэйку. Я уже забыл, что такая есть. Добрый день. Можно с вами поговорить? А чему? Давайте, пару слов хотим. Який у вас настрой? Хороший настрой. Спасибо. Бодрый. Чему вы решили сюда прийти? Маете дочинение до армии, до войск? Хотел, да, посмотреть, как железнодорожные войска развиваются. А вы служили в этих войсках? Так? В железнодорожных войсках служил. Я служил в связи, но мне интересно средства связи. Я посмотрел. Очень интересно. Посмотрел технику железнодорожных войск. Там, которые стоят, так само мы бачим. Да, очень интересно. Очень познавательно. А сейчас смотрю концерт, слушаю. Да. А ведаете, что тут повинен был быть политичный митинг, его отменили? Ну, я не слышал. Тихановской Светланы. Ну, может быть, я не знаю, не владею. Про выборами не цікавитесь, не ведаете про выборы? Нет, я почему? Я сегодня проголосовал, досрочно проголосовал. Это было ваше ожидание такое, да? Мое желание, ну, чтобы Беларусь процветала, была стабильная ситуация, чтобы нас ждал прогресс в нашем развитии, в экономике, в жизни, ну и здоровья всем нашим гражданам. Дякую вам. Всего доброго. Нескромный вопрос. Где-то будет показано? На Радио Свобода мы показываем в интернет, просто на YouTube транслируем. Да, ну хорошо, спасибо. Дякую вам. Бачыце, што вялікая колькасць тых людзей, з якімі тут паразмаўлялі, ну хоць іх і не шмат, але значная колькасць з іх ужо прагаласавала на выбарах. За гэтыя 3 дні
ўжо яны аддалі свае галасы. Не кажуць, правда, за каго, ну, гэта, конечно, жаданне кожнага трымаць свой выбар пры сабе. І, можа быць, заглыбімся яшчэ ў лес. Бачу, там ёсць людзі. Не лес, тут дрэвы, цянёк. Агулам раскажу вам таксама пра яшчэ адну праблему, з якім у першую чаргу сутыкнуўся выбарчы штаб Святланы Ціхановскай, бо яна найбольш актыўна арганізоўвала тыя мітынгі. У Мінску 6 пляцовак ёсць для, акрамя плошчы Бангалор і парка Дружбы народаў яшчэ 5 для вядзення выбарчай агітацыі. І вось усе яны на працягу гэтага тыдня ад панядзелка да суботы, фактычна да самага дня галасавання, яны аказаліся занятыя. І калі сёння стала вядома, што мітынга на Бангалоры не будзе, то штаб Ціхановскай спрабаваў правесці свой мітынг на іншых пляцоўках. Адна з іх тут побач знаходзіцца, Кіеўскі сквер. Аднак яны таксама былі занятыя. Вось, в прыватнасці, на пляцоўцы Кіеўскага сквера там какая-то дзіўная выстава, прэзентацыя, ну, вот я забыл, як это, каких установаў адукацыі, дадатковай адукацыі, нешта такое. І вось мы пазней яшчэ паспрабуем і туды падысці, тут недалёка. Глянем, што там адбываецца. Там бачу нейкія, на фотаздымках у інтэрнэце нейкія карціны там стаялі такія шыкоўныя. Мы спрабуем яшчэ кагосьці знайсці, з кім пагаварыць. Усе ад нас уцякаюць. Неяк не вельмі ахвотна людзі на нас рэагуюць. О, добрый дзень, дзяўчата. Дзяўчата, як вам дзень чыгуначных войск? Я не расслышала, что? Як вам дзень чыгуначных войскаў, як вам свята? Я не слышу. Я вас не слышу. Як вам свята? Добро. Так? А што менавіта вам падабаецца? Все. Кашу ўжо каштавалі? Да. А з чым каша была? Морковка и мясо. Так, аж шмат мяса, у войску мяса даюць? Так. Вкусно, да. Чакаюць нас дзяўчата. Ну, што паробіш? Ад мяне, в прынцыпе, дзяўчата часта уцякаюць, асабліва, калі я з мікрафонам. Так, партыю камуністычную мы ўжо апытвалі. Салдаты не хочуць гаварыць у нас і ў форме, і без формы. Што рабіць? Калі ведаеце, што нам рабіць, пішыце ў каментах. Мне перададуць рэдактар трансляцыі. Толькі адразу папярэджваю, танцаваць больш не буду. Вось. Да, нагадаю вам, што чыгуначныя войскі, якія тут сёння нібыта святкуюць, гэта на самой справе ўжо не чыгуначныя войскі, а транспартныя, і яны аб'ядноўваюць сабе падраздзяленні, якія займаюцца, ну так, калі вельмі проста, займаюцца тым, што забяспечваюць вось дзейнасць чыгунак, аўтамабільных дарог, таксама мастоў падчас вайсковых дзеянняў. Вось яны забяспечваюць транспартныя шляхі, пільнуюць, каб яны былі прыдатныя для перамяшчэння і ўзбраенняў, і асабовага складу. Ну, дакладней, робяць абсалютна супрацьлеглую, займаюцца супрацьлеглай дзейнасцю з дзейнасцю беларускіх партызанаў, якія падчас вайны якраз такі гэтыя шляхі зносін актыўна знішчалі.
То бок гэта такая Ну, картинка такая себе, правда, Виталд? Все ж таки, мне здаецца, что на пікет Святланы Ціхановскай сабралася б нашмат больш людзей. Тут для 3 дзяўчынаў сабралася б 10-тысячны натоўп, а тут для 1000 чалавек сабралася, можа, некалькі сотняў. Ну так, абсолютно, увогуле выглядае як нейкі фарс, нібыта чыгуначныя войскі, але начасова бачым сцягі, тое, што каментаваў калега са Свабоды Пелецкі, Алесь, камуністычнай партыі Беларусі. Прычым тут увогуле камуністы не вельмі зразумела. Дарэчы, дзень чыгуначных войскаў хіба што сёння ў Расіі адзначаюць. Я думаю, так гэта і выбіралася. Пісалі, які дзень? Раз у Расіі дзень чыгуначных войскаў. Ну так, абы заняць пляцоўку, абы не даць альтэрнатыўнай кандыдатцы выступіць перад мінчукамі. Між тым, спадарства на сувязі з Менску. Моя калега Галіна Бакунчык. Галіна, табе слова. Дзень добры. Дзякуй вялікі. Нашы гледачы ўжо паспелі тое-сёе пабачыць, тое, што адбываецца зараз на плошчы Бангалор. Я дадам толькі той антураж, тыя асаблівасці, якія вакол гэтага так званага свята вітаюць. Ну, я ўжо, напэўна, паўтаруся, калі скажу, што на самой плошчы знаходзіцца каля 2 десяткаў аўтамабіляў вайсковай тэхнікі будаўнічай, там сідравальныя машыны, эскаватары, буйныя грузавікі, і чамусьці каля 2 десяткаў кінолагаў з сабакамі. Тая сцэна, якая 2 дні таму падпалілі невядомыя ўначы, яна адрамантавана, і зараз там выступаюць гурты з савецкім рэпертуарам і вайсковым, а перад імі стаіць колькі сотняў чалавек. Ну, не буду браць на сябе адказнасць і вылічваць гэтую лічбу, я толькі перадам тое, што я чула, што казалі самі міліцыянты. Яны стаяць, перамаўляюцца з рацыямі, пра гэта я яшчэ скажу, так вось гэтых рацый вельмі гучна гучыць, і такая лічба. 400-450 человек, малая активность, подходит небольшими группами. Вот дословно было переказано один одному. Другая частка, что это за люди? Ну, напэўна, вы уже бачили, там шмат людей в вайсковой форме, напэўна, это курсанты нейкія, моладзь. І про гэта мне казалі і людзі, якія прыйшлі на мітынг Святланы Ціхановскай, і казалі, што бачылі, як падвозілі гэтых людзей. Ну, гэта я са слоў. Я сама асабіста гэтага не бачыла, але чула ад людзей. Антураж, як у якой атмасферы все это проходит. Так вот, вся эта пляцовка на площади Бангалор, она обнесена металличным плотом. По всему периметру стоят милициянты довольно часто, а на уваходах, где стоят рамки металлошукальника, больше 10 супрацоўнікаў милиции, якія, ну, мусять працаваць на контроль. Але яны стаять сумуюць, яны стаять пустыя, туды ніхто не ідзе. Усю гэту агароджу по перыметру абходзяць супрацоўнікі міліцыі, у цывільным вельмі шмат, супрацоўнікаў АМАПу. У некалькіх кропках вакол плошчы сканцэнтраваныя машыны аўтазакі, міліцэйскія машыны, мікрааўтобусы. І вот зусім недавно, літаральна на нашых вачах, пад'ехалі аўтобусы, напэўна, з ротай вайсковага караула, параднага нейкага караула. Ну, магчыма, тут нейкія будуць таксама такія выступленні парадныя адбывацца. Больш за тое, не толькі сам перыметр гэтай плошчы, але перыметр увогуле кварталу абходзяць супрацоўнікі АМАПу ў форме. То есть атмасфера вельмі напружана. Просто эта напружанасць, она просто вітае у паветры. І трэці складнік, вот які б я адзначыла, гэта тое, што вельмі шмат ідзе людзей, якія ідуць менавіта мэтава на мітынг Святланы Ціхановскай. Вельмі шмат людзей моладзі, старэйшага веку, якія як можна адрозніць? Ну, перадусім, яны ідуць з белымі стужкамі на руках. Это, як вядома, знак гэтай кампаніі. Па-другое, яны проста спыняюцца і адзін аднаго перапытваюць, ці дзе-небудзь яшчэ адбываецца мітынг Святланы Ціхановскай. І адзін аднаму пераказваюць ісці да скверу Шаўшэнкі, тут у Мінску, тут за некалькі кварталаў знаходзіцца. Ну і некаторыя людзі просто вот вымушаны вяртацца. Яны кажуць, жанчына, вот побач са мной ішла жанчына такого досыць сталага веку, кажа, я приехала з працы адмыслова на гэты мітынг, каб падтрымаць Святлану, каб паслухаць. Але я мушу вяртацца да хаты, я пайду ў Лошыца, то другі канец горада, это іншая частка горада. Яна з гэтымі працоўнымі з працы, з гэтымі гаспадарчымі сумкамі сваімі пайшла на прыпынак, бо кажа, мяне сям'я не кормлена, я мушу яшчэ ехаць гатаваць вячэру. І чым бліжэй набліжалася этой 18 гадзін, прызначаны час мітынгу Святланы Ціхановскай, тым больш узмацнялася плынь гэтых людзей з белымі стужкамі на руках. І вельмі многія з іх рушылі ў бок
скверу Тараса Шевченкі, хаця і адтуль людзі прыходзілі і казалі, што там таксама ўсё адчэплена. То бок, як там развіваюцца падзеі, мы спадзяёмся пабыць там і пабачыць і распавесці нашим гледачам праз некаторы час. Дзякуй вялікі, Галіна, за гэты аповед. Думаю, што яшчэ будзем вяртацца і назіраць за тым, што адбываецца ў гэтых двух кропках актыўнасці ў сённяшняй сталіцы. Таксама напярэдадні вось яшчэ адмовы ў правядзенні гэтага пікету, калі не было вядома, ці аб'яднаныя штабы адмовяцца канчаткова ад правядзення мітынгу ў парку Дружбы народаў, мы размаўлялі з прэсавай сакратаркай кампаніі Святланы Ціхановскай, Ганнай Красулінай, і яна нам распавяла пра тое, што ім не даюць фактычна ніякіх пляцовак, дзе яны могуць легальна праводзіць свае сустрэчы з выбарцамі. Давайте послухаем. Сегодня с утра наша машина с техникой и звуком попыталась проехать на законную для нас, предоставленную для всех агитационных мероприятий площадку на площади Бангалор, на которой мы подали уведомление первыми, и мы должны были на ней сегодня провести митинг. Это по закону, даже по нынешнему, вот этому куцому, короткому закону. Что произошло? Нашу машину туда не пустили. Уведомительного письма, которое было вчера вкинуто в сети, мы не получали. Сам этот Царун, который подписал, и Уральский не отвечали нам по телефону и не отвечают. Вот. Таким образом, мы решили проверить, пустят ли нас поставить нашу сцену и наш звук. Машину не пустили на парк Дружбы народов на Бангалор. И мы проверили все 6 площадок. То есть наша машина поехала дальше, чтобы показать людям, как выглядит сейчас наша вот эта президентская кампания. Понимаете, 3 дня до выборов, а у них вот такие вот маленькие праздники назначены, не имеющие никакого отношения к избирательной кампании. Мы хотим это четко подчеркнуть. Всего 6 площадок в Минске. Они даны всего на 3 недели за 5 лет. И теперь эти площадки почему-то заняты войсками железнодорожных войск, которые, говорят, даже не существуют, уже давно с кем-то объединены. Што ж, улады гадамі намагаліся выціснуць людзей з цэнтру, каб у цэнтры Менску, у цэнтры гарадоў не было ніякіх палітычных альтэрнатыўных акцыяў. І вось выдзялялі такія пляцоўкі на кшталт парку Дружбы народаў, дзе звычайна не шмат людзей збіралася, і улады апелявалі, маўляў, ну, што вы тут ходзіце па цэнтры несанкцыянавана? Ёсць ж пляцоўка, дзе можна санкцыянавана, нават без нейкіх апавяшчэнняў рабіць свае акцыі, без нейкіх дазволаў. Мне здаецца, што ў гэтым парку ўжо ніхто даўно ўвогуле не з'яўляўся, і калі б не зараз вось гэтая спроба адмяніць пікет Святланы Ціхановскай, якая, дарэчы, удалася, то і ніхто б пра гэты парк і не ўзгадаў з уладаў, што ён увогуле існуе. Але дзейнічаюць улады, трэба прызнаць, вельмі так дробязна, ведаеш, ну так это выглядае, як сапраўдны нейкі фарс. У мяне одно слово ёсць, фарс, так. Фарс, свята войскаў, якіх ужо даўно няма. На гэтае свята прыйшло там, ну, дзесяткі людзей прыйшлі паслухаць нейкія спевы пад сцягамі КПБ. Тут таксама варта зазначыць, што мы так не хочам абразіць сапраўды ветэранаў гэтых войскаў, тых, хто служыў у чыгуначных войсках, вядома, гэта таксама патрэбная была служба. Аднак, ну, спадарства, ну, мы ж усе разумеем, што абсалютна не пра свята гэтая сёння гаворка, і гэта зусім не актуальная тэма ў нашым грамадстве. Канешне, тым больш, як казала Ганна Красуліна, за 3 дні да выбараў. Так, сапраўды, між іншым, не толькі ў Менску перашкаджалі рабіць вось гэтыя акцыі. Цягам вось гэтага тыдня, пачынаючы бадай з панядзелку, у розных мясцовасцях перашкаджалі нармальна рабіць акцыі. Аб'яднаныя штабы ўжо практычна 3-й дзень не могуць праводзіць вось гэтыя перадвыбарчыя пікеты, бо ўвесь час паўстаюць нейкія перашкоды. То там нейкія трубы прарве, то стадыёны, якія не рамантаваліся гадамі, масава патрабуюць рамонту менавіта ў гэты дзень. Што праўда, чамусьці на наступны дзень пасля пікету запланаванага ў трубах самаліквідуюцца ўсе прарывы, а стадыёны больш рамантаваць не трэба. І вось толькі кароткі агляд таго, што адбывалася вось гэтых перашкодаў за апошнія дні. В городе Молодечно и в городе Лида после наших пикетов были задержаны 2 команды журналистов телеканала «Белсат». Я хочу поддержать независимых журналистов.
находится трудно в эти дни. Их арестовывают, им портят оборудование, их избивают, их преследуют только за то, что они показывают наши пикеты онлайн. Возникла очень срочная необходимость провести ремонтные работы на месте пикета, и милиция не сможет обеспечить охрану нашего пикета. Поэтому вы нас извините, по независящим от нас причинам пикет сегодня отменяется. Спасибо, что вы хотели нас прийти поддержать. Идут разгонять людей, да? Идут разгонять людей. Вось так перашкаджаюць аб'яднаным штабам праводзіць свае перадвыбарчыя пікеты і агітацыю абсалютна законную. Адбываецца гэта ўсё абсалютна незаконнымі метадамі, як ужо казаў мой калега Вітаўт Сіўчык. Проста прыдумваюць нейкія прычыны. То у іх прарвала трубу, то трэба стадыён рамантаваць. А вось таксама Андрэй Дзмітрыеў паведаміў, што падчас ягонага перадвыбарчага пікета ў Берасці проста выключылася святло, а калі час вызначаны на правядзенне гэтай сустрэчы агітацыйнай скончыўся, святло чароўным чынам вярнулася ў ДК прафсаюза. Ну вось бачыш, гэта тое, што ўладавы час кажа, што гэта апазіцыя замінае нармальна людзям жыць, развівацца. Вось нават апазіцыя прыязджае і святло выключаецца само, а потым Проста вяртаецца. цуды нейкія, проста цуды. Толькі на пікетах Александра Лукашэнкі ўсё атрымоўваецца проста, як кажуць, казачным спосабам. Нічога не адбываецца, ўсё працуе як гадзіннічак. Ну вось толькі людзей там амаль няма, но але гэта так людзі не прыходзяць. У Столбцах увогуле была дзікая абсалютная сітуацыя, таксама дзе меўся быць пікет у падтрымку Святланы Ціханаўскай, і на стадыёне, месца, дзе было вызначанае, пад'ехаў, значыцца, там трактар да ўваходу на стадыён і выкапаў яму пяску. Потым пад'ехала вялікая такая цыстэрна, машына з цыстэрнай, вылілі туды ваду і сталі, сказалі, што вось патрэбны рамонт. Праўда, потым вада гэтая сышла ў зямлю, высохла, яма засталася. Ну, пікет, вядома, не адбыўся з гэтых прычынаў. Дарэчы, хадзіў там, камандаваў усім мясцовы ідэолог. То бок у нас ідэолагі камандуюць, што трэба выкапаць яму, потым заліз туды ваду. Як вядома, без ідэолага нічога не зробіш. Давай, Вітаўт, вернемся яшчэ ў парк Дружбы народаў, а перад гэтым нагадаем нашым гледачам, што роўна 19-й у кіеўскім скверы з'явяцца ўсё ж такі і Святлана Ціханаўская, і з'явяцца Марыя Калеснікава і Вераніка Цапкала, і мы будзем гэта паказваць, так што заставайцеся з намі, не пераключайцеся, а пакуль перайдзем на парк Дружбы народаў. Ахова, тут міліцэйская па перыметры. Можаце бачыць. Ну вось, на мітынгу тыдзень таму, 30 чэрвеня, 30 ліпеня, тут вось эта пляцоўка таксама была занятая. Зараз нікога няма. Арганізатары сённяшняга мітынгу Святланы Ціханаўскай, бачыў, такую прагназавалі, такой прагноз, пажаданне, напэўна, больш намер сабраць. Мы хацелі аж 150 000 чалавек тут. Напэўна, не гэтым разам, як мяне на вёсцы кажуць. Усяго некалькі гадзін таму афіцыйна на канале Ціханаўскай у тэлеграме бачыў я ту адмову ад прапановы людзям збірацца сёння тут у парку Дружбы народаў на плошчы Бангалор.
Выборы пройдуць 6. Ну, Вітаўт, зусім, я гляжу, не шматлюдна у парку дружбы народаў. Я б сказаў, нават проста чыгуначным войскам можа быць прыкра, што на іх свята так мала людзей прыйшло. А з такім размахам ўсё гэта рабілася. Ну, на жаль, відавочна, што беларусам цяпер гэта не цікава канкрэтна ў гэтыя дні. Чыгуначныя войскі, людзі жывуць з такой павесткай, як можна змяніць гэтую ўладу, якая так сябе паводзіць. І вось, дарэчы, нашыя калегі пагутарылі з мінчукамі, якія, нягледзячы на скасаванне мітынгу Святланы Ціхановскай, ўсё ж такі прыйшлі ў раён плошчы Бангалор. І вось свята чыгуначных войскаў нечакана атрымала ўсё ж такі неспадзяваных наведнікаў. Поддержать государственную власть. Как бы это смешно не звучало, да. Ну, во всяком случае, у нас еще действуют наши законы, мы можем их, конечно, исполнять, и почему мы не можем сюда прийти? Врать не хочу, правду тоже не хочу говорить. Скажите, Пришел на мероприятие. на Тихановскую? Нет, здесь Тихановская, здесь объявили, в интернете было сказано, что Тихановская здесь не будет сегодня. И Поэтому почему вы тогда пришли? Не на Тихановскую. А праздник, что вам здесь нравится на празднике? Извините, не Так буду а что, отвечать на ваш вопрос. Вы не скажете, что вам здесь нравится? Ну так себе. Во-первых, я увидела, проходя мимо, я увидела, что здесь праздник, что здесь люди собрались, и меня заинтересовало это, и захотелось послушать. Ну, здесь действительно весело, вот посмотреть есть что. Даже вот кашу попробовать. И что вам здесь нравится? Может, За кашей пришла. Все? Только за кашей? А что вам здесь, может быть, нравится? Либо не Хорошие нравится? люди, атмосфера. Все нравится. Давно вже було анонсовано мітинг Світлани Тихановської. І тому я тут. І от чекаю. Не ведаю, чого я чекаю, але чекаю. Вельмі здзівіў адказ, дакладней, ну не тое, што здзівіў, але ўсё ж такі ўразіў аднаго мужчыны, я яго пытаюсь, чаму вы сюды прыйшлі, і ён кажа, хлусіць не буду, але праўда гаварыць таксама не буду. Ну так, і бачна, што магчыма, ён хацеў сказаць пра тое, што яго папрасілі туды прыйсці. Хтосьці папрасіў. Вось, але ён не хоча ў гэтым прызнавацца. Так, і сказаў, што, і от рэчы спыталі, як яму вось гэтае свята, на якую ён прыйшоў, і ён сказаў шчыра, абсалютна, ну, так сабе. Ну так, дарэчы, вось назіраем, што людзей было зусім не шмат, і нават тыя, якія прыйшлі, аказваецца, хутчэй за ўсё прыходзілі туды не па сваёй волі. Ну, цяжка прыйсці па сваёй волі, калі такое мерапрыемства анансуецца там літаральна за некалькі дзён, а ўсё ж такі свята непапулярнае. Я, на жаль, не чуў раней ніколі пра гэтае свята, каб яно святкавалася ўвогуле ў Беларусі калі-кольвек. Можа, ў нашым дзяцінстве хіба? Ну так, але будзем паколькі свята мы ўжо зараз гэта паказваць не будзем, няма сэнсу, там проста няма чаго глядзець, будзем чакаць прыезду Святланы Ціхановскай, Марыі Калеснікавай і Веранікі Цапкалы ў Кіеўскі сквер. Яны абяцалі там з'явіцца роўна о 19-й гадзіне. Дарэчы, там таксама адбываецца афіцыйнае мерапрыемства, але яны вырашылі, што яны яго наведаюць, ну і свабодныя людзі таксама могуць яго наведаць. Між тым, Кіеўскі сквер знаходзіцца вельмі блізка ад парку дружбы народаў, літаральна некалькі там кварталаў, можа метраў 600-700 прайсці пешкі, так што тыя людзі, якія не паспелі ў інтэрнэце пабачыць паведамленне ад аб'яднанага штабу, што ўсё ж такі сёння мітынгу не будзе, яны, ну, калі прыйдуць на месцы і паглядзяць, што там нічога няма, калі знойдуць у інтэрнэце з тэлефону інфармацыю, што ўсё ж такі мітынг будзе, ну, дакладней будзе там Святлана Ціхановская ў Кіеўскім скверы, то змогуць падысці досыць хутка. Ну так. Дарэчы, падказваюць мне, што можам змяніць на хвіліначку тэму, пакуль будзем чакаць на сігнал з Кіеўскага скверу, бо ўжо зараз з намі на сувязі знаходзіцца Владзімир Лапковіч, праваабаронца, таксама каардынатар кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары. Спадар Владзімир, добрый вечар. Добрый вечер. Хацелі з вами паразмаўляць пра тое, што адбываецца зараз на датэрміновым галасаванні, бо ўсё ж такі ўжо другі дзень і можна нейкія, нават 3, бо 4, 5, 6 можна нейкія рабіць пэўныя высновы. Ці вы ўжо маеце нейкія папярэднія для сябе, прынамсі, вынікі? Ну, в принципе, высновы можно было рабіць нават в першы дзень. Мы працягваецца, на жаль, тая ж самая тэндэнцыя фактычнага забарону назіраць. Нашы партнеры па коаліцыі і па кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары, беларускі хельсінскі камітэт, сёння звярнуўся ў генеральную пракуратуру
На жаль, со скаргай на сам факт забароны назірання. На жаль, сёння мы бачым, што сітуацыя на выбарчых участках накаляецца. Пачынаюцца першыя выпадкі адміністратыўнага пераследа наших назіральнікаў. І ўжо можна казаць, што некалькі чалавек былі затрыманыя за назіранне. Мы нават маем першыя адміністратыўныя арышты да удзельнікаў акцыі. Там Віталя Трыгубова у Менску прысудзілі 10 сутак адміністратыўнага арышта. І некалькі яшчэ чалавек былі сёння затрыманыя. Мы пакуль што, на жаль, не ведаем іх лёс. З тых назіральнікаў розных кампаній, не толькі нашай кампаніі. Назіральнікі ад нашай кампаніі сёння былі затрыманыя таксама Андрэй Верашагіна і пасля складання пратакола адпушчаны і гутаркі з ім. Таму, на жаль, сённяшні дзень ён яшчэ горшы, чым мінулы, менавіта ў тым, што ўлады перайшлі ўжо да актыўнага затрымання ў незалежных назіральнікаў. Спадар Владимир, вось паралельна таксама кампанія адбываецца з вами, назіранне такая сумленныя людзі, я думаю, вы ведаеце, і яны рабілі аналіз яўкі за першы дзень датэрміновага галасавання, толькі пакуль за першы, і зразумела чаму, лічбы трэба апрацоўваць, на гэта патрэбны час, то бок ім спатрэбілася 2 дні, каб зрабіць пэўныя высновы. Давайте вось я зараз вам просто зачытаю іхныя высновы і разам падумаем, як так выходзіць. Напрыклад, яны зрабілі аналіз яўкі участковых лакальных камісіяў і параўналі яе з яўкай сваіх назіральнікаў, якія назіралі за выбарамі. Напрыклад, так у Берасцейскай вобласці паводле участковых камісіяў прыйшло на выбары 2317 чалавек, а паводле назіральнікаў 1840 толькі. То бок на 25% перавышаная лічба. Але самая хіба паказальная лічба, бо перавышэнне адбываецца паўсюдна, але самае паказальнае ў Гомельскай вобласці, бо ажно на 68%, вось наши гледачы бачаць зараз гэтыя лічбы на экранах, перавышаная яўка. І ў горадзе Менску, дзе ажно на 79,2% перавышаная яўка, бо паводле участковых камісіяў на выбары прыйшло датэрміновыя 17 563 асобы ў першы дзень, а назіральнікі налічылі толькі 9800. Ці у вас таксама ёсць такое падобнае адчуванне, што нават цягам першага дня ўжо накручвалася яўка? У нас не адчуванне, у нас у тым ліку і веды, даже як у кампаніі «Честныя людзі». Наши назіральнікі нам інфармуюць тое ж самае. Улічваючы тое, што мы назіраем, это наша не першыя выбары. Гомельская вобласць, дарэчы, заўсёды была чэмпіёнам па фальсіфікацыі яўкі. Яны заўсёды самыя актыўныя у колькасці сфальсіфікаванай яўкі. Таму, на жаль, наши назіральнікі таксама з прэс паведамляюць пра факты перапісывання пратаколаў і, в прынцыпе, фальсіфікацыі яўкі, калі у 3-4-5 разоў яна розніца ў параўнанні з тым, што бачылі назіральнікі, але ўдабавак да гэтага яшчэ і бывае такія кур'ёзныя выпадкі, калі пратаколы перапісваюцца ўжо пасля таго, як іх вывесілі. То бок яны іх вывесілі в 7 вечара, а людзі прыходзяць з раніцы весіць зусім іншы пратакол. Нашы назіральнікі об этом сігналізуюць. Але ў такіх выпадках можна рабіць здымкі і параўноўваць. Навошта гэта робіцца? Это ж проста фарс. Можна. Но гэта выбары ўжо, скажем, тое, што зараз адбываецца з галасаваннем і з назіраннем, гэта, конечно, фарс. Конечно, фарс. Напрыклад, у цэнтральным раёне горада Мінска на участке номер 41 такі выпадак. З раніцы вісел протокол 4 жніўня, што прагаласавала 36, на наступны дзень 96. Бок людзі просто 3/9 поправілі. І настолькі відавочна, што это адразу заўважна, от асадка іншай. І вось вот так вот і робіцца гэтая кампанія. Насамрэч мы з'яўляемся такімі сведкамі тотальнай фальсіфікацыі. В тым ліку яна на двух рэчах базуецца. На тым, што назіральнікі недапушчаны, і тое, што зараз адбываецца прыпіска яўкі, такая абсалютна маштабная. Давайте, можа, нашим гледачам патлумачым, хоць пра гэта ўжо 100 разоў казалася, але, магчыма, паўтарыць таксама будзе яшчэ раз важна. Як тады адбываецца назіранне? Таму што, калі не дапускаюць усё ж такі незалежных назіральнікаў на выбарчыя участкі, як тады можна, як бы, падлік нейкі весці?
Ён вядзецца звонкі. Ну, па-першае, некалькі назіральнікаў, ну, іх вельмі мала, і яны не даюць магчымасці казаць пра нейкую правільную выбарку, якая б нам давала магчымасць казаць пра нейкі нацыянальны стандарт. Але ёсць такія некалькі назіральнікаў на розных участках, якія могуць назіраць. Ад нашай кампаніі гэта там 10 ля 50 чалавек, якія з 1500, якую мы зараз вылучылі. От 10 чалавек 50 у нас атрымалі магчымасць на розных этапах кампаніі назіраць на выбарчых участках. Але таксама гэта вонкавы падлік, калі людзі стаят, нашы назіральнікі стаят для выбарчых участкаў, лічаць гэту явку. Гэта, конечно, вялікая пашана гэтым маладым людзям, якія пайшлі зараз валантэрамі і назіральнікамі в розныя кампаніі. Іх сапраўды да іх это вельмі можна і адказны ўчынак, яны вельмі цяжка псіхалагічным таком клімаце працуюць. Ну і плюс да гэтага то, што зараз пачаліся наўпростыя рэпрэсіі ў дачыненні да іх. Але вось гэта, скажем, такое вонкавае назіранне за участкам і падлік яўкі. А таксама вось в 7 вечара тыя назіральнікі, хоць цэнтральная выбарчая камісія патлумачыла, што назіральнікі маюць права ўсе без выключэння зайсці в 7 вечара, знаёміцца з пратаколам. На жаль, гэта выніком. На жаль, гэта працэдура адбываецца не паўсюль. Нават калі яна дзесьці адбываецца, то мы бачым, што вечара вісіць адзін пратакол, а з раніцы зусім іншы. Спадар Владимир, хотел бы вас таксама яшчэ дадаць крышачку статыстыкі адносна таго, што вы сказалі, пачынаюцца адкрытыя рэпрэсіі. Сапраўды 14 акрэдытаваных назіральнікаў толькі з адной ініцыятывы «Сумленныя людзі» былі затрыманыя за першыя 2 дні да тэрміновага галасавання, прычым двое з іх атрымалі яшчэ і сотні. Але агулам вось кампанія гэтая выявіла 3056 парушэнняў на выбарах за першыя 2 дні датэрміновага галасавання. Проста ўдумайцеся ў гэтую лічбу, шаноўныя гледачы, 3056 парушэнняў за 2 дні толькі гэтых выбараў. Але ёсць і пазітыўная навіна, таму што людзі самаарганізуюцца, беларусы самаарганізуюцца, нясуць, я бачу і здымкі, і відэа, таксама дапамогу гэтым незалежным назіральнікам, якія стаяць звонку школаў, напрыклад, прыносяць ім ежу ці ваду, таму што яны не могуць адысці, бо калі яны адыдуць, яны могуць не ўлічыць, згубіць, напрыклад, лік людзей, якія прыходзяць на галасаванне. Спадар Владимир, давайте на хвіліначку перарвем нашу размову, у сэнсе застанемся, але паслухаем яшчэ пра сітуацыю, якая адбылася, можна сказаць, абуральная, адбылася ў Віцебску, бо у адной з школаў хацелі выгнаць незалежную назіральніцу, і дырэктара Віцебскай школы нумар 8 Алена Каралёва выказала падазрэнне гэтай назіральніцы, што ў той у сумачцы знаходзяцца забароненыя рэчывы, магчыма, бомба ці ртуць, і выклікала на гэтую незалежную назіральніцу міліцыю. Калі прыехала міліцыя, назіральніца Тацяна Стрыжнёва, інвалід другой групы, вывернула ўласную торбачку на падлогу, каб усе пабачылі, што ніякіх выбуховых рэчываў няма і не можа быць. Але міліцыянты папрасілі жанчыну выйсці з тэрыторыі школы, каб пазбегнуць далейшага канфлікту. Тацяна засталася назіраць за хадой выбараў на ўваходзе ў тэрыторыю школы, а каментар дырэктаркі Віцебскай школы Алены Каралёвай і назіральніцы Тацяны Стрыжнёвай можаце паслухаць зараз. Я не даю интервью. И вы, я еще раз, коли ласка. Маленький комментарий. Я дам комментарий, але только ненавидую. Я ничего не буду казать. Ну это же... Вы на сённяшні дзень, вибачайце, ви мяне не з самого лепшого ракурсу здимаєте зараз. Тому ні. Файний, пригожий виглядає. Великий дякую, але ви, відеозйомка заборонена на території, я можу вас тільки проводити, коли ласка. Що жанчина ведає, чому я її попросила, а усе остатнє я не даю інтерв'ю. Дякую велике. Доброго дня. Вона не ведає. Доброго дня, до побачення. Меня бессовестно и нагло выгнали с участка сегодня для голосования номер 20. И это уже произошло 2-й раз. Вчера была такая же картина. Вот, значит, директор школы мотивирует тем, что у нас тяжелая эпидемиологическая ситуация. Посторонние не имеют права находиться в здании школы. Вот, хотя избирательная комиссия мне разрешила находиться рядышком с кабинетом. В первый день все вообще было замечательно. Кстати, ничего не могу сказать. Даже чаем предложили угостить, представляете? Вот. Проблемы начались вчера. То есть вчера она меня выставила, вчера я тоже покинула участок. И сегодня она меня выставила уже, как вы видите, у меня за спиной милицейская машина. То есть уже были приглашены усиленный наряд милиции.
Спадар Владимир, ну як вам такая гісторыя, калі просто выказваецца падазрэнне, што у незалежнага назіральніка у торбачцы выбухоўка і выдаляецца гэты назіральнік просто з месца, з выбарчага участку пад такім абсалютна надуманым прэтэкстам? Ну, это все выкликае великое шкадаванне, то, что люди, якія з'яўляюцца настаўнікамі, выкарыстоўваюць настолькі непрывабныя метады і так шчаруюць для того, каб, скажем, выканаць сваё заданне. Его можна было бы рабіць, ну, з меншым зневагай над людзьмі. Ну, скажем, ну, это выкликае великое шкадаванне, то, что улады так поступают, гэтыя люди, якія, еще раз повторюсь, наставники так робят. Тому, конечно же, у данной ситуации треба было бы, как милиция занялась директором, якая дозволяє себе такие бесподставные стверджения у дачынення до назиральницы. Но, на жаль, у нас, скажем, в принципе, в громадстве все разбурано. В принципе, такие речи, такие моральные, так, в принципе, и речи магчымасці правовой обороны от такого безмежжа и такого вось и таких вось паводзінаў. Довольно слабые магчымасці, так. Конечно, да, калі оно все прикрыто, конечно, нарядом милиции, то якая магчымасць абараніць сабе ад падобных паклёпаў. Спадар Владимир, апошняе, можа, вам пытанне задам яшчэ. Скажыце, вось на вашае прыватнае меркаванне, гэта ініцыятыва вось гэтых дырэктароў школаў, кіраўнікоў вось гэтых камісіяў прыдумваць вось такія гісторыі з выбухоўкай, камусьці адмаўляюць па нейкай іншай надуманай прычыне. Ці ўсё ж такі была нейкая пэўная разнарадка, ім далі арсенал вось гэтых такіх вымовак, так бы сказаць, і яны імі карыстаюцца? Ну, ведаючы, што гэтыя гісторыі і нагоды розныя, я думаю, што ім паставілі задачу зрабіць все, каб назіральнікаў не было. І вось яны выконваюць в меру сваіх інтэлектуальных і такіх мастацкіх здольнасцей. Хтосьці выбухоўку выдумляе, хтосьці фіранкі і вешае тэрмінова на вокны, каб праз вокны не назіралі. Хтосьці выдумляе, што яны там, як Ермошина учора дзебашылі, ты п'яныя. Таму, ну, вот, скажем, калі людзям далі карт-бланш і адмашку, яны шчыруюць і выконваюць. Дзякую вялікі за гэту размову. Нагадаю, Владзімір Лабковіч, каардынатар кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары», быў з намі на сувязі. Дарэчы, ўжо больш за 12% ад усіх беларускіх выбарнікаў прынялі ўдзел у датэрміновым галасаванні. Гэта новы рэкорд. У Беларусі так хутка не галасавалі яшчэ ніколі. Для тых, хто працуе на гэтых выбарах назіральнікамі, журналістамі, атмасфера даволі нервовая. Шмат каго проста не дапускаюць на выбарчыя участкі, мы пра гэта казалі. Хоць за законам гэта, канешне, ніяк не абмежавана. Вядома, 12% вось гэтыя, якія нібыта прагаласавалі на датэрміновым галасаванні, гэта афіцыйныя звесткі ЦВК. Наколькі яны адпавядаюць рэчаіснасці, праваабаронцы і назіральнікі кажуць, што не надта.
Ну, вось разыходжанне даволі істотнае, мяркуючы па лічбах тых, што даюць праваабаронцы і пра якія мы ўжо казалі, атрымоўваецца разбежка ў іх у 45%. ЦВК завышае лічбы па ўсёй Беларусі на 45%. Што ж, спадарства, таксама чакаем, калі 19-й гадзіне, як было планавана, прыедзе кандыдатка ў прэзідэнта Беларусі Святлана Ціханаўская ў Кіеўскі сквер, а ўжо зараз на месцы там каля гэтай пляцоўкі працуе наша калега Галіна Абакунчык. Галіна, табе слова. Зараз мы знаходзімся ўжо на бульвары Тараса Шаўчэнкі ў Менску. Мы ўжо отайшлі ад таго месца, дзе адбываецца свята чыгуначных войскаў. Я раскажу колькі словаў ізноў жа гэтай атмасферы руху. Сюды проста цяклі рэкі. З той жа самай плошчы Бангалор просто мы ішлі, можна сказаць, у такой працэсіі людской. Людзі ішлі, можна сказаць, такой невялічкай ракой і сцякаліся сюды на гэтую плошчу, дзе неўзабаве мусіць адбыцца выступы. І чым бліжэй мы набліжаліся, тым большая колькасць была супрацоўнікаў міліцыі, тым больш колькасць АМАПу, аўтазакі. І тут таксама іх вельмі шмат, і зноў жа плошча агароджана металічнай агароджай, але тут, у адрозненне ад плошчы Бангалор, вялікая колькасць, якая спрабуе туды прайсці і праходзіць. Вельмі многія людзі стаяць па-за плошчаю, па-за этой агароджаю. Тут вельмі добра чутна, вельмі добра бачна, і таму я думаю, што вельмі многія адсюль і будуць назіраць. Пра колькасць людзей казаць пака рана, але ў разы большая, чым яна была там на той плошчы. І людзі падходзяць і падходзяць. Літаральна колькі хвілінаў. Да нас падышоў чалавек проста павітацца. І таму мы просім таксама, хочам даць яму слова, каб гэты чалавек сказаў: Добрый день. Здравствуйте. Вы скажыце, чаму тут, адкуль вы даведаліся пра гэты мітынг, дзеля чаго вы сюда прыйшлі, чаму важна вам тут быць? Узнал я слежу за новостями, в телеграм-каналах. Узнал я об этом мероприятии за несколько часов, потому что мы с женой планировали на Мангалор идти, потому что мы хотим перемен. Мы устали жить в стране, где есть тараканы. Мы устали работать на тех, кто не отчитывается за наши налоги. Мы с женой словили себя на мысли, что мы смотрим на друг друга у себя в квартире. Когда нам звонят в квартиру, мы начинаем волноваться, кто это к нам пришел. И мы не сразу отвечаем. Мы сюда пришли, потому что мы хотим перемен. Узнал я за несколько часов все, что им спрашивают. Что думаете про то, что митинг мусил отбыться там, а зараз там отбывается іншае свято, и что люди собираются тут? Что про это можете сказать? Почему митинг перенесся сюда, это очевидно. Наша существующая сегодняшняя власть не имеет других инструментов, кроме как использовать силовой блок. Больше нет инструментов. И что вы про это думаете? Что я об этом думаю? Такую власть я не хочу. Я хочу умную власть, я хочу хитрую власть, я хочу власть, которая будет эффективно использовать те средства, которые мы всем зарабатываем. И я зарабатываю, и плачу налог. Я хочу, чтобы эффективно, а не на милиционеров, которые мне перекрывают дорогу и с неловкостью в глазах говорят, что а вы проедете налево. Я говорю, мне прямо надо, только что там мне ремонт. Ці верите вы у людей, ці верите вы у народ? Вы бачите, что тут збирається? Да, наша нация достойная, наша нация годная. Я не просто верю, я знаю, что белорусская нация не просто должна, она имеет все возможности в ближайшие годы стать счастливой, богатой, уважаемой соседями, уважаемые как и нашими южными соседями, и западными соседями, и восточными соседями. Я в этом уверен. Дякую велике. Нам засталося тільки познайомитися. Меня зовут Антон Антипов. Дякую велике, Антон. Дякую вам велике. Ми з вами розвітаємося. Так, і я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що це був абсолютно випадковий удільник цього мітингу, який прийшов привітати нас і повітатися і підтримати нашу тут працю. Тим часом люди наближаються, і ще немає ні Світлани Тихановської, ні її штабу, її представників, а людей все більше і більше. Що ми почуємо? Я сподіваюся, що ми зможемо вам переказати у нашому наступному включенні, а поки що будемо чекати основних подій і приїзду представників штабу і самої кандидатки на президента Світлани Тихановської.
Ну вось, як бачым, падыходзяць людзі проста да нашых карэспандэнтаў. Даволі прыемная справа, таму што калі глядзіш стрымы і нашыя, і нашых калегаў з іншых СМІ, людзі проста кажуць дзякуй вам за вашу працу. Калі дзякуюць суразмоўцам за тое, што яны выказаліся, яны кажуць это вам. Дзякуй за тое, што вы робіце. І мне падаецца, гэта найлепшая ўзнагарода, нягледзячы на ўвесь ціск, які на нас увесь час аказваецца, асабліва на нашых калегаў у Беларусі. Вось тое, што нам кажуць менавіта нашыя гледачы, грамадзяне Беларусі, гэта зноў-такі сапраўдная такая асалода. Гэта вельмі прыемна, адчуваеш, што робіш патрэбную справу, правда, Вітаўт? Дарэчы, да прыезду, да анансаванага прыезду Святланы Ціханаўскай, а таксама ейных, як яна любіць сказаць, баявых таварышаў засталося 6 хвілінаў, а мы пакуль што давайце на хвіліначку зазірнем яшчэ раз на плошчу Бангалор. Там днём наш карэспандэнт Алесь Папко здымаў, як адбывалася падрыхтоўка вайскоўцаў да вечаровага мерапрыемства. Парк дружбы народаў. Літаральна праз некалькі гадзін тут павінен быў пачацца мітынг прыхільнікаў Святланы Ціханаўскай. Аднак улады падрыхтавалі іншае свята – дзень чыгуначных войскаў. Спецыяльна для гэтага яны адчапілі ўсю тэрыторыю металічным плотам, які мы бачым, а за плотам праз кожныя 20 метраў паставілі міліцыянтаў. За самім плотам у глыбі парку знаходзіцца вайсковая тэхніка. Усё тое, што знаходзіцца ў арсенале беларускіх чыгуначных войскаў. Мы можем убачыць грузавікі МАЗ, вайсковы пантон, краны, экскаватар. Яшчэ далей знаходзіцца сцэна, перад якой выставілі некалькі дзесяткаў крэслаў для пачэсных гасцей. На ўсёй тэрыторыі парку можа змясціцца некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Прыгадаем, што на мінулым тыдні на мітынгу Святланы Ціханаўскай тут сабралося каля 60 тысяч чалавек паводле падлікаў беларускіх праваабаронцаў. Пакуль што за гэтым плотам на тэрыторыі парка дружбы народаў нікога няма, акрамя вайскоўцаў і міліцыянтаў, якія ахоўваюць гэтую тэрыторыю. Праходзячыся вакол гэтага парку, мы заўважылі каля сотні прадстаўнікоў міліцыі і каля сотні вайскоўцаў, якія абслугоўваюць гэтую тэхніку. Таксама навокал даволі шмат прадстаўнікоў міліцыі як у форме, так і ў цывільным адзенні. Свята павінна распачацца праз некалькі гадзінаў. Камунальшчыкі заканчваюць сваю працу. Яны з усёй сілы скубуць траву, якую мы назіраем вось тут побач, выскубаючы яе амаль да зямлі. Пакуль што святочнай атмасферы ў парку дружбы народаў мы не назіраем. Хутчэй, гэта ўсё выглядае як падрыхтоўка да нейкага спецыяльнага мерапрыемства. Александр Папко, Белсад. Ну, вось мой калега Алесь Папко сказаў пра дзве рэчы, якія адразу мне сталіся заўважальным. Першае, гэта крэслы перад сцэнай. Яны зніклі. Ніякіх хіба пачэсных гасцей не прыйшло. Ніякія пачэсныя госці не прыйшлі на гэтае мерапрыемства. Другое, ён сказаў пра тое, што перад сцэнай можа змясціцца некалькі дзясяткаў тысячаў асобаў. Але гэта як у тым анекдоце пра слана. З'есць-то ён з'есць, але хто ж яму дасць? Ніякіх дзясяткаў тысячаў асобаў там не было. Ну што ж, тым часам набліжаецца 19-я гадзіна. Менавіта той час, калі Святлана Ціханаўская павінная ўжо даехаць у Кіеўскі сквер. І ўжо зараз пераносімся спадарства ў Кіеўскі сквер. Чаму мы тут? Я трошки нагадаю, гэта апошні тыдзень перад выбарамі прэзідэнцкімі, якія адбудуцца 9 жніўня. Гэта апошні тыдзень, у які дазволена агітацыя. У Менску месцаў для агітацыі не так шмат, іх 6. І на гэтым тыдні так аказалася, што ўсе яны занятыя гарадскімі святамі. Проста літаральна кожнае месца мае нейкі неверагодны расклад, лайнап з удзелам вот такіх вот таленавітых насамрэч артыстаў, як Віталь Варанко, і ўсе яны запрашаюць менчукоў наведаць гэтыя святы. Мы таксама вырашылі паказаць, як такого кшталту гарадскія святы праводзяцца. Вот вы ўжо маглі назіраць за днём чыгуначных войскаў, і тут меліся распавядаць пра дадатковую адукацыю. Можа быць, гэта ўжо адбылося. І
І мы все пропустили. Про дадатковую адукацыю будзем чытаць, напэўна, на сайце Міністэрства адукацыі, а цяпер, напэўна, ўжо гэта не мы пропустили, вы-то, напэўна, не пропустили, гэта я трошки пропустила. А цяпер забаўляльная праграма. Можа быць, можна да вас звярнуцца? Мы ў жывым эфіры «Радыё Свабода». Вы про дадатковую адукацыю пришли послухаць? Обязательно, с сыном. И что думаете про дадатковую адукацыю? Хапае яе ў Беларусі? Не, думаю, не хапае. Чего трэба дадаць? Свободы, я думаю. Что яшчэ про адукацыю беларускую скажете? Про адукацыю што лічу? Лічу, што адукацыя павінна была быць і адбыцца ў чацвёртай чвэрці удалённа, напрыклад. Дистанцыйна? Да, дистанцыйна. А такога не было? Ходили ў школу? Нет, мы сидели дома, але ж это не была дистанционная эдукация, потому что это было самообразование, самоэдукация. Тому вот хотели поглядеть, что тут пропонуют нашей увазе. Может, есть какие-то кружки какие-нибудь. Але нічога не Што б вам хацелася памяняць у адукацыі, чтобы вы прапанавалі, напрыклад, Міністэрству адукацыі, цяпер міністр адукацыі Ігор Карпенко, вот можна да яго звярнуцца? Не, я не хочу расказаць. Звярнуцца к Ігору Карпенко я не жадаю, але я думаю, что чего я от адукацыі, наверное, каб настаўнікі больш думалі аб сваіх вучнях і былі более смелыя ў сваіх жаданиях и так само были более смелые в своих думках, более повольные. Наверное, я думаю, что так. А можна до вашего сына звярнуцца? Як вам у школе? Добре. Что падабаецца, что не падабаецца? Вы про предметы? Так, про предметы. Ну, математика, белорусская мова. А вы ў беларускамоўнай школе вучыцеся? Е. Напэўна, ангельскую мову добра ведаеце? Так. А настаўнікі добрыя ў вас? Так. А яны добрыя, у сэнсе, яны добра ставяцца да вучняў, ці яны добра вучаць? Простите, что? Яны добра ставяцца да вучняў, ці яны добра ведаюць свой прадмет? Яны добра ведаюць свае прадметы. Дякую вялікі. Мы праслухалі, так захапіліся хлопцам, а тут уключили такую песню нечаканую. І мы хочам паглядзець, што адбываецца. Людзі выходзяць на сцэну. А хто уключыў гэтую песню? Адчуванне, што песню ўключылі людзі, якія знаходзяцца за пультам, якія насамрэч забяспечвалі музычнае суправаджэнне для гэтай падзеі. Это вы ўключылі? Вы ўключылі? Расскажите, чаму? Мы хотим перемен к лучшему. А вы организаторы этого свята, удзельнічаеце ў организации? Мы участвуем, но мы не организаторы. Мы, как по старой нашей советской традиции, нашей в кавычках, мы добровольно-принудительно участвуем. Вот. Узнали об этом буквально сегодня утром, что с утра здесь какое-то якобы мероприятие. Вот. А не боитесь истратить працу? Уже стратили. А где вы працуете? Ну идите працавали. Дворец детей и молодежи. Сегодня, как видимо, последний день. А Виталь ведал, что вы так зробите, вот эта музыка? Нет. Вы домовились поміж собой просто? Поміж собой домовились? Да. А чему эта песня? Но она как бы стала символом уже. Скажите. Владислав. А вашего сябра? Кирилл. Владислав і Кирилл, супрацоўнікі Дворца моладзі, Палаца моладзі, якія забяспечылі музычнае суправаджэнне для гэтага дня дадатковай адукацыі. Яны самастойна перамен на гэтым канцэрце.
Але сапраўды, слухай, абсалютна незвычайна. Людзі вельмі смела. Вось тыя супрацоўнікі, якія займаліся музыкай на свяце гэтай дадатковай адукацыі, нечакана ўключылі песню Віктара Цоя «Пераменаў». І бачылі мы там... Ты слушна гэта назваў, просто дыверсія. Адбылася ідэалагічная, стаяў побач, бачна, што іх пэўна чалавек, які іх туды прывёў, гэта ў такім бліскучым пінжаку, які адразу пачаў просто нервова выхапіў тэлефон, званіць кудысьці, штосьці там дамаўляцца. І, дарэчы, я думаю, што не выпадкова адразу знік і сігнал. Ну, на жаль, маем досвед глушэння сігналу. Гэта, дарэчы, добры аргумент адносна таго, што кажуць, не проста калі крытычная маса людзей з'яўляецца на плошчы, тады знікае сігнал. Вось вам, калі ласка, пацверджанне таго, што хутчэй за ўсё гэта не так. Калі пачынае адбывацца штосьці, чаго не хочуць паказаць усёй Беларусі, такі момант салідарнасці важны раз і знікае. Баяцца ўлады, трасуцца, напэўна, у многіх рукі. Там, дарэчы, ёсць паведамленне, што на месцы прысутнічаў нават асабіста начальнік менскага МАПу Балаба. Вось. І таксама шкада, што не было магчымасці камеру на яго навесці. Я думаю, таксама быў у такім... Не ведаю, што рабіць хутчэй за ўсё, таму што не чакаў такога. Канешне, свята-то дазволенае. Калі пачнецца хапун яшчэ і на дазволеным свяце, гэта, канешне, сапсуе. Проста апошняе зробіць, як кажуць, праб'юць апошняе дно. Вось мне падаецца, як улады не стараюцца сарваць, ну вось не атрымоўваецца. Спачатку не хацелі пускаць у цэнтр, то прыдумалі на плошчу Бангалор, каб людзі хадзілі на выбарчыя пікеты. Калі пабачылі, што і на Бангалор прыйшлі дзесяткі тысячаў, ну вырашылі, што і туды не трэба пускаць. Нікога прыдумалі нейкія бязглуздыя такія імпрэзы. Сказалі, вось ужо вырашылі, што вось кандыдатка прыедзе на Кіеўскі сквер. Там таксама была нейкая імпрэза, але нават тут не змаглі ўлады нармальна гэта ўсё правесці для таго, каб да канца пазамінаць людзям выказаць сваю палітычную пазіцыю. Тут справа не ў тым, што улады як бы не могуць атабраць проста ў людзей вось гэтую кантролю над тым, што адбываецца ўжо ў Беларусі. Запушчаны такі механізм, калі нават тыя людзі, якія адказваюць за арганізацыю правядзення пэўных рэчаў, просто не могуць, ну, ўжо не хочуць з гэтымі ўладамі сябе асацыяваць. Я думаю, што такіх жа людзей мы зможам пабачыць, магчыма, ў дзень выбараў і ў камісіях, якія проста распавядуць, што насамрэч адбываецца на іх выбарчых участках. Для мяне гэта ўсё пачалося, магчыма, з моманту, калі блогеру нехта злілі відэа з самалёта Александра Лукашэнкі. Усё ж такі туды трапляюць людзі толькі абраныя, правераныя 100 разоў, і тыя, якія лаяльныя, канешне ж, рэжыму, не маюць ніякіх падазроных сувязяў. І тут мы бачым поўны відэазапіс таго, як выглядае самалёт Александра Лукашэнкі ўнутры, з ягоным ложкам, фотаздымкамі і так далей. І вось тут чарговы прыклад, калі проста чалавек, якога прымусілі прыйсці на мерапрыемства і ўключыць нейкую там музыку, як у нас любяць на такіх дзяржаўных мерапрыемствах пэўную такую папсу ўключыць. Ён проста ўзяў і ўключыў Цоя. Мне падаецца, гэта такое добрае адлюстраванне гэтага славутага мэму. Нас 97%, калі нават тыя людзі сапраўды, якім дадзеныя гэтыя функцыі, каб яны па сваёй няволі былі вымушаныя абслугоўваць гэтую сістэму, нават яны ўжо не вытрымліваюць, таму што ў іх ёсць сумленне. Нават калі мы памятаем, як, напрыклад, у інтэрнэт таксама блогеру нехта скідвалі здымкі ананімныя, што праўда, нават супрацоўнікі АМАПу, нават людзі, якія паказвалі шэўроны з аховы прэзідэнта. І Лукашенко потым на ўсю краіну казаў, што вы там верыце, это ўсё неправда, і ўвогуле пасведчанне аховы прэзідэнта ёсць толькі ў дзейных супрацоўнікаў. Вось так ён нагаварыўся. То бок атрымоўваецца, што... Але веры Александру Лукашэнку ўсё менш і менш. Мы ведаем, і Тэслу яму падарыў Ілон Маск асабіста, і каранавірус ён на нагах перанёс. Пры гэтым увесь час сустракаўся з людзьмі, ездзіў па рэгіёнах. Ну, сёння ён сказаў, што гэта нібыта адмыслова. Яго, маўляў, хтосьці заразіў гэтым каранавірусам, і ён будзе разбірацца, у чым справа. Так, ён нават сказаў, што пачалося расследаванне. У нас ужо ў Беларусі зараз столькі ідзе адмысловых расследаванняў, што, баюся, у мяне ўжо пальцаў рук не хопіць, каб іх усе пералічыць. Пакуль не вяртаецца сігнал з кіеўскага скверу, але я думаю, абавязкова туды вернемся. Давайте паглядзім і звернем яшчэ раз увагу на тое, што Святлана Ціхановская ўжо 2 дні не можа арганізаваць пікеты нідзе ў Беларусі. То рвуцца трубы, то рамонтуюць стадыёны, то адключаюць электрычнасць.
Сёння Святлана Ціханаўская адмяніла свой вялікі пікет-канцэрт, запланаваны на плошчы Бангалор, таму што ўлады занялі пляцоўку і праводзяць там вось канцэрт гэтых чыгуначных войскаў. Што пра гэта думаюць жыхары сталіцы? Слухаем. Потому что не хотят. Не хотят, чтобы она выходила, чтобы свое мнение выдвигала. То есть все мы знаем почему. Власти боятся, да, они боятся политических перемен. И, во-первых, они все держатся за свои кресла. Это однозначно, потому что никак по-другому не может быть. Я один из тех, кто должен был сегодня туда идти, вот, чтобы поддержать данный митинг, но, как мы видим, все делается для того, чтобы наша власть не менялась. Вы знаете, где вы живете? Ну вот и все, что нового? Вы как будто не в Советском Союзе родились и ничего не помните, вообще отшибла память напрочь. Мне кажется, все логично. Ну, понятно, что они сейчас пытаются как-то помешать ей, добиться какого-то еще большей популярности, чем у нее есть. Они вставляют ей палки в колеса. Очень не нравится власти, как она подняла всю страну, когда даже в маленьких городах были полные площади людей. Но мне кажется, знаете, что-то делать уже поздно. Уже слишком поздно что-то запрещать. Люди все видят, люди все понимают, и все равно будет так, как захотят люди, как захочет этот народ. Забараняць нешта ўжо вельмі позна, сказаў апошні мужчына ў апытанцы. Людзі тут гаспадары, і ўсё будзе так, як яны захочуць. Ну, будзем спадзявацца на тое, што ўсё ж такі народ будзе вызначаць у той ці іншай форме на выбарах, ці калі гэтыя выбары нічога не дазваляюць, магчыма, людзі па-іншаму неяк будуць вызначаць. Але, канешне, хочацца верыць у тое, што все ж таки закон, а галоўны закон Беларусі, Канстытуцыя кажа, што гэта народ з'яўляецца ў нас крыніцай улады ў краіне. І таму, калі хтосьці кажа, што нельга казаць, што народ павінен штосьці вызначыць, прабачце, гэта словы асноўнага закону нашай краіны. Кажуць, ёсць такая паліталагічная ісціна з падручнікаў, што калі няма дыскусій у парламенце, то яна потым вывальваецца на вуліцы. І Лукашенко, па сутнасці, стварыў такую сістэму палітычную, калі ва ўладу трапляюць толькі людзі, якія згодныя з ім, прытым нават тыя людзі, якія не могуць яму нават запярэчыць ці нешта параіць іншае, чым ён бы хацеў. Магчыма, туды трапляюць людзі, якія маглі б гэта рабіць, проста што яны не робяць, таму што разумеюць, што з імі будзе адбівацца пазней. Але я ўжо даўно гэта і чытаў, і бачыў, шмат хто пра гэта пісаў і казаў, што у нас у Беларусі ва ўладу і ў сістэму вертыкалі людзей бяруць па галоўным крытэрыі лаяльнасці, а пытаюцца з іх пазней, калі яны ўжо пачынаюць працаваць, як з разумных. Ну так, і цікава, ці ім самым гэта ўсё не дастала. Вось не ведаю, было таксама быў гэты зварот Лукашэнкі да нібыта нацыянальнага сходу, дзе 2500 чыноўнікаў і іншых людзей там прысутнічала. Ну і бачылі гэтыя кадры, як Лукашенко пацеў, выціраў лоб увесь час, і таму камера дзяржаўнага тэлебачання ўвесь час ад яго ад'язджала. Але тое, што паказвалі менавіта сярод слухачоў, таксама не было вельмі так добра, мне падаецца, для дзяржаўнай ідэалогіі, таму што там мноства чыноўнікаў, нават міністры засыналі. Так, мы, дарэчы, зарабілі нават адмысловую такую смешную, можна сказаць, форму відэа, дзе паказалі пад музыку з калыханкі беларускай, як чыноўнікі спяць пад прамову Александра Лукашэнкі, тым больш, што кажуць, што іх сагналі ад 4-й раніцы, некаторыя з рэгіёнаў выехалі, каб паспець туды прайсці кантроль і сесці ў гэтай зале. Вядома, што вельмі хацелася спаць, тады ўжо было не да прамоваў, тым больш, што яны мільён разоў усё гэта чулі ўжо. Між тым, пакуль яшчэ дзейны кіраўнік краіны на чарговай нарадзе, на якой абмяркоўвалася выбарчая кампанія і падзеі вакол яе, выказаўся пра лёс затрыманых расійскіх вайсковых наметаў, ды сказаў пару словаў пра масавыя пратэсты ў сталіцы. Цікавая дэталь, што з 17 прысутных на паседжанні 12 асобаў у форме і пагонах. Так што тыя эксперты, што кажуць пра пераўтварэнне рэжыму Лукашэнкі ў вайсковую дыктатуру, аказваецца, не так і далёка яны ад праўды. Чтобы снять вот эти досужие разговоры по поводу так называемых 33 богатырей, значит, я попрошу генерального прокурора, вчера долго разговаривали на эту тему с президентом Украины Владимиром Зеленским. Ясно, о чем шла речь, не хочу повторяться, средства массовой информации об этом уже сообщали.
Моя позиция была однозначной. У нас есть белорусские законы. Правонарушения они совершали на территории Беларуси. Все, что у нас сегодня в Следственном комитете выявлено, мы знаем. И это вам поручение. Пригласите сюда генерального прокурора Украины и генерального прокурора Российской Федерации. Все же озабочены этой проблемой. Серьезная проблема. И положите втроем перед собой на стол международные договоры и соглашения, которые у нас с Российской Федерацией и с Украиной, и которые мы подписали в многостороннем плане. Мы же обязательства взяли на себя. И в этой ситуации тоже. Наши законы. Председатель Следственного комитета вам доложит вместе с Комитетом госбезопасности и оперативную информацию, и информацию следователей по расследованию. Вот документы, вот информация, на стол, вот втроем сидим, втроем решите. Втроем решите. Не приедут, вопрос решим мы, без них. Если они так озабочены, вы же видите, аж ноют, аж пищат, аж кричат, что только не говорят. Не надо кричать в телевизор. Ящик здесь не поможет. Будем действовать на основании исключительно законов и очень важный нюанс – человечности. Тут некоторые продолжают людей звать на Майдан 9-10. Не дай Бог, мы разожжем костер в центре Минска и будем разбрасывать головешки по всему Минску. Этого мы допустить не можем и не допустим. До рэчы, пра наймітаў вось гэтых 33, якіх схапілі ў Беларусі, Александр Лукашенко ў чарговы раз узгадвае, і кожны раз адбываецца нейкае перафарматаванне таго, што з імі трэба рабіць. І, да рэчы, споўніліся тыя жарты, якія з'явіліся ў першы дзень, калі стала вядома, што іх узялі. Тады, можа, ты памятаеш, Вітаўт, з'явіўся, ну, як анекдот, можна сказаць, прапанова Александру Лукашэнкі запрасіць прадстаўнікоў Расіі і Украіны і проста зрабіць аукцыён, прадаць іх, хто даражэй забярэ. І вось сёння Александр Лукашенко проста фактычна прапануе той же самы варыянт. Ён кажа, запросите генерального прокурора Украины и генерального прокурора России и вызначим, значится, кто з іх поедзе в Украину, а якіх забяруць у Россию. По одному будуць прадаваць. Між тым, Лукашенко ж недавно казаў, што затрымалі ці выявілі яшчэ одну групу баевікоў, што ў папярэдняй групе было 200 чалавек, з іх 33 былі затрыманыя, а вось выявілі яшчэ одну. І Лукашенко вельмі абураўся, што вось цяпер жа ідзе уборачная кампанія, а чаму мы вымушаныя па лесе іх бегаць тут лавіць? Я толькі не разумею таксама, чаму іх лавіць павінны тыя, хто займаецца уборачнай кампаніяй. Як бы гэта праца ўсё ж такі спецслужбаў, а уборачная кампанія гэта праца фермераў і людзей, якія працуюць у нашых саўгасах. Але тым часам, пакуль Лукашенко распавядае пра вось гэтых баевікоў, якія прыехалі з Расіі, адначасова з той самай Расіі, у тым ліку запрашаюць дзяржаўныя ідэолагі такіх зорак расійскай папулярнай музыкі, каб яны выступалі ў дзень перад выбарамі і ў дзень выбараў у розных гарадах Беларусі. І быў таксама такі жарт аб тым, што слухайце, а колькі там тых зорак расійскіх, ці іх выпадкова не 167, то бок гэта тая колькасць незатрыманых баевікоў з Расіі. Так, гэта, конечно, не смешна, таму што адбываецца ўсё гэта, як мы ведаем, за нашыя падаткі. То бок гэтыя зоркі папросяць добрыя ганарары, а тым больш, што зараз, як вядома, калі тэрмінова іх так выклікаюць, то яны могуць папрасіць і падвойныя ганарары. Вось, ужо пісалі, што праўда, у ананімных тэлеграм-каналах, таму не ведаю, наколькі можна давяраць гэтай інфармацыі, што прыляцяць яны прыватнымі самалётамі ў розныя часткі Беларусі, што павесілі аплату
гэтых ганарараў на некаторыя прадпрыемствы таксама, у тым ліку і прыватныя, і дзяржаўныя. Вельмі сумна гэта ўсё. Але мне падаецца, што можа быць таксама канфуз для ўладаў, таксама як тут у кіеўскім скверы, калі было гэта афіцыйнае свята і гучала такая папсовая музыка, і раптам тыя людзі, якія абслугоўвалі гэты пульт, вырашылі ўключыць пераменаў. І пытанне, ці на канцэрты вось гэтыя расійскай папулярнай музыкі, калі людзі прыйдуць масава, ўсё ж такі ведаем, што рэйтынг альтэрнатыўных прэтэндэнтаў у прыватнасці Святланы Ціханаўскай ўсё ж такі высокі. І можа быць вось тыя масы, калі яны прыйдуць на гэтыя канцэрты, нават калі захочуць. Ці невядома, можа там хтосьці ўздыме чырвона-белы сцяг і выйдзе на вуліцу, і чым гэта ўсё для ўладаў закончыцца? Я думаю, што будуць за гэтым таксама сачыць мясцовыя людзі ў пагонах. Адзінае, што канцэртаў будзе шмат, часу застаецца вельмі мала, і дапільнаваць ва ўсіх гарадах гэта немагчыма. Гэта не пікеты Святланы Ціханаўскай, якія пераязджаюць з горада да гораду, а за імі можна вазіць 10 аўтазакаў замапаў, так, як мы бачылі гэта ў Слуцку, дзе прывезлі проста амап менскі, і яны бралі, рабілі хапун вось людзей, якія сабраліся на мітынг. Все ж такі на ўсіх адначасова канцэртах не затрымаеш. Так, абсолютна. Увогуле, я так глядзеў, калі вось у мінулыя тыдні Святлана Ціханаўская збірала 1000 людзей у многіх гарадах Беларусі, і так падумаў, што калі вось прынамсі нават такая самая колькасць выйдзе, напрыклад, у дзень выбараў ці дзень пасля выбараў, калі людзі будуць абураныя тымі вынікамі, якія намалюе Ярмошына, мне падаецца, ўсё ж такі, ну, не хопіць спецыяльных сілаў міліцэйскіх на тое, каб усіх уціхамірыць. Вядома, што будуць сцягнутыя хіба міліцыянты ў Менск, пра гэта таксама пішуць нам людзі, нават з вёсак некаторых міліцыянтаў выклікаюць для навядзення нібыта парадку ў Менску. Вось, але пытанне, калі, напрыклад, у тым самым глыбокім будзе зноў стаяць 2000 чалавек, альбо ў іншых мясцовасцях. Ну так, у глыбокім 1000 чалавек выйшла. Што там 3 мясцовых міліцыянты могуць зрабіць, ці 10? А тым больш іх усе ведаюць, і калі яны пойдуць супраць народу, то ім таксама будзе сорамна. Напрыклад, я памятаю, відэа нядаўна было ў Березіно, дзе мясцовы, падаецца, падпалкоўнік прыходзіў разганяць таксама людзей, казаў, што акцыя не санкцыянаваная, хаця меўся быць пікет. Пра стадыён, так? Это было Мядзел. Гэта быў Мядзел, і там сапраўды прыйшоў, а яго закрычалі ганьба і пазор. Так, абсалютна. І ён зышоў з проста апушчанай галавой. І бачна было, што яму таксама няёмка пра гэта гаварыць. Ён смяяўся. На гэтым відэа бачна, што ён пасміхаўся. Ён пасміхаўся, але ўсё ж такі галава была такая пахіленая, схіленая. Гэта зусім не тая сітуацыя ў Менску, мегаполісе. Вітаўт, пераб'ю цябе, таму што тэрмінова ёсць інфармацыя ў нас, выйшла на сувязь з кіеўскага скверу. Наша калега Галіна Абакунчык, перадаём ёй слова. Дзякуй вялікі за гэтыя некалькі хвілін, пакуль мы адсутнічалі. Тут у кіеўскім скверы на пляцоўцы паболела ў разы людзей, і адбыліся некалькі незвычайных інцыдэнтаў. Гэтая пляцоўка, насамрэч, у гэтыя хвіліны прызначана для святкавання дзяржаўнага свята, прысвечанага адукацыі. І тут на гэтай пляцоўцы музычным афармленнем займаліся людзі, якія працуюць у мясцовым аддзеле культуры тут гэтага раёну, якія аздаблялі зноў савецкай музыкай вот гэтую атмасферу. Але в адзіную хвіліну, некаторую хвіліну гэтыя маладыя людзі ўключылі спеў перамен. Гэта сустрэла проста авацыі. Былі авацыі ад людзей, якія тут прысутнічаюць, але літаральна праз колькі хвілінаў з'явілася адміністрацыя гэтага раёна і спыніла гэтую музыку, заявіўшы, што яны перашкаджаюць гэтаму мерапрыемству. Усё гэта адбываецца пры вялікай колькасці людзей. Гэтыя людзі проста авацыямі падтрымлівалі гэтых музыкаў, гэтую, так сказаць, музычную дыверсію, можна так сказаць, і скандуюць «Верым, можам, пераможам». Я літаральна у гэтыя хвіліны тут проста ў эфіры прымаю падзякі ад людзей, ад мінакоў, якія прыйшлі сюда на эту плошчыну. Дякую Белсату за наши трансляции, за нашу информацию, за то, что мы поведомляем, что тут отбывается. Так что тут отбывается? Вот литерально гэтымі хвилинами сюда идут просто колонны людей. И ситуация, она просто кардинально розница от того, что отбывалось там на площади Бангалор. На пустой площади Бангалор тут идут 1000 людей, до проходных стоять черги, каб потрапіць за эту гароджу, бо ізноў жа тут таксама стаяць гэтыя металашукальнікі, тут жа працуюць міліцыянты, значыць, служба бяспекі. І ў гэтай чарзе, калі людзі стаяць, то раздаюць такія чырвона-белыя стужкі. Адна з іх у мяне тут на руцэ, людзі ахвотна іх бяруць, спяваюць, скандуюць «Верым, можам, пераможам», «Жыве Беларусь». І
увесь час прыбывае народ. Пры гэтым самой Светланы Ціхановскай, штабу 3 кандыдатаў, іх тут няма, прадстаўнікоў яшчэ няма, іх чакаюць. Але тым не менш людзі працягваюць туды ісці, працягваюць чакаць, і вот эта вот масавасць, она толькі павялічваецца, энергетыка вот гэта толькі павялічваецца. Магчыма, я нават не змагла їй ўсё перадаць, это вельмі цяжка. Але поверьте на слово, что яна просто эйфория. Скандують Светлана, молодцы, живе Беларусь. Дзякуй вялікі, Галіна, за тое, што распавяла нам. Заставайся таксама на месцы, яшчэ будзем уключацца і паказваць. Тым часам просто огромный натоўп сабраўся ў кіеўскім скверы. Вітаўт, бачым гэтую карцінку. Вы таксама, нашы шаноўныя гледачы, яе бачыце. І таксама людзі з бел-чырвонымі белымі сцягамі вось з пагоняй збіраюцца пасля гэтай дыверсіі, ідэалагічнай дыверсіі з уключэннем песні «Пераменаў». Ужо бачым у тэлеграмах гэтых хлопцаў маладых, якія ўключылі, называюць героямі. Бачыце, і з дзеткамі збіраюцца людзі ў белых браслетах. Паглядзіце, калі ласка, на хлопца, які ў белай кашулі стаіць, у яго таксама белы браслет. Усе чакаюць, пэўна, прыезду Святланы Ціхановскай. Канешне ж, не гэтага пікету адукацыйнага, не прыезду мясцовых нейкіх ідэолагаў ці людзей з Міністэрства адукацыі, а кандыдаткі на прэзідэнта Святланы Ціхановскай. Ну і тое, што мы бачым, сапраўды абсалютна мірныя, спакойныя людзі з такім прыемным выразам твару. Бачна, што спакойна проста захацелі прыйсці выказаць сваю палітычную пазіцыю, на якую маюць святое права, як грамадзяне Беларусі, тым больш падчас выбарчай кампаніі. Гэта самы той час, калі павінна быць канкурэнцыя палітычных поглядаў і так далей. Ну, але бачым, што ўлады забіраюць проста магчымасцю людзей неяк мірна пратэставаць ці прыходзіць нават слухаць свайго ўласнага кандыдата. Ну, мы ўжо казалі, што гэта па сутнасці антызаконныя дзеянні, гэта парушэнне ўсіх магчымых, нават гэтых куцых беларускіх законаў, як казала сёння прэсавая сакратарка штабу Светланы Ціхановскай Ганна Красуліна. Яна казала, што вось выбарчы закон у нас у краіне куцы, але і ён не выконваецца. Але ўсё, што вось таксама як гэтыя хлапцы, якіх спачатку прымусілі абслугоўваць вось гэтае свята, якое мела замінаць Святлане Ціхановскай правесці свой мітынг ужо ў кіеўскім скверы, не ў парку дружбы народаў. Яны ўсё ж такі паказалі сваю грамадзянскую адвагу. Як ты кажаш, пра іх гавораць усе, што яны героі сапраўды. І я вельмі спадзяюся, што вось тыя людзі, ад якіх залежыць, вось ты кажаш, каб усё было мірна, каб не было кровапраліцця, і мы ўсе гэтага хочам, сапраўды гэтага хочам. І важна, каб таксама сілавікі ў рашучы момант ўсё ж такі не выконвалі нейкіх злачынных загадаў, калі такія будуць, каб яны памяталі пра ўсё ж такі тое, што ўсе мы беларусы, мы адна нацыя. Так, вельмі спадзяемся, конечно, што ніякіх злачынных загадаў выконваць сілавікі не будуць, але гэты дзень 9 жніўня, конечно, трывожны, я думаю, для кожнага беларуса, таму што ніхто не ведае, як будуць разгортвацца падзеі, і вельмі з аднаго боку няпэўна і страшна ад заяваў Александра Лукашэнкі, які ўвесь час кажа пра тое, што будуць нейкія там правакацыі, выбухі. Невядома, чаго чакаць ужо ад улады, таму што кандыдаты ніколі не казалі пра ніякія правакацыі, яны не заклікалі да нейкіх незаконных дзеянняў. Мы ні разу гэтага не чулі. Лукашенко сёння казаў, што ўвогуле супраць Беларусі ці супраць яго, незразумела, ці ён волі аддзяляе сябе ад краіны, вязецца гібридная вайна. Праўда, настолькі гібридная, што ён нават і не ведае, адкуль яна вязецца. І сказаў, што, цытата, можна гэтых пакасцяў чакаць з кожнага боку. Так, ён сказаў, што з захаду, можа, ад НАТО, Украіны, ці можа нам з усходу, і ён любіць казаць, ветрам дзьме недзе з усходу нейкія праблемы нам. Ну, вядома, што самая вялікая праблема пакуль што пра беларускаму народу і самая вялікая пагроза, калі казаць пра словы, ідзе менавіта ад кіраўніка дзейнага нашай краіны. Менавіта ён увесь час пагражае і нагадвае нам, як ён Андыжан хоча нагадаць, дзе былі расстрэлы мірных людзей, хоча нам пра галавешкі, пра запаліць Менск.
Мінск і тут распаліць вогнішча ў сталіцы. Вось гэта тое, што ён кажа. Ну што ж, пакуль такая гучыць неадэкватная рыторыка з вуснаў кіраўніка, ўсё яшчэ дзейнага кіраўніка краіны, давайце паслухаем кавалак прамовы іншага кандыдата Святланы Ціханаўскай на папярэднім пікеце ў Менску ў парку Дружбы народаў. Я иду у президенты не деля себе. Я иду у президенты деля своего мужа, деля своих и ваших детей, деля вас усих. Сегодня я расскажу вам 3 небольших истории. Первая история моя личная. Мы познакомились с моим мужем Сергеем Тихановским, когда я училась в Мозыре на преподавателя. Я была студенткой 4-го курса, а он открывал клуб в Мозыре. Я пришла в тот клуб впервые, и в первый же вечер мы с ним познакомились. И в первый же вечер мы поняли, что это любовь с первого взгляда. Так и было на самом деле, да, это правдивая история. Через год мы поженились, и вот уже 16 лет мы вместе. Я всегда чувствовала себя за ним, как за каменной стеной. Мы жили в Гомеле, потом переехали в Минск. У нас 2 замечательных деток. Я не буду вам рассказывать, почему я стою на этом месте. Вы все уже об этом знаете. Но я хочу вам напомнить, что мой муж Сергей Тихановский открыл людям глаза и дал им надежду на перемены, пробудил в них смелость и веру в себя. Увидели в Сергее Тихановском будущего президента, а власть увидела в Сергее Тихановском серьезного оппонента. И за свои убеждения, и за правду, которую он нес в народ, мой муж в СИЗО уже 2 месяца. Но вместо него стала я, его жена Светлана Тихановская. Спасибо. Ось слухаю я Святлану Ціхановську, абстрагуючыся ад нават асабістых нейкіх там сімпатыяў, перакананняў да розных кандыдатаў, хачу сказаць, што яна размаўляе як чалавек, бо калі слухаеш Александра Лукашенко, то чуеш не то чыноўніка, не то, не ведаю, ну, вось не хочацца это слово ўжываць, але такого аўтакрата-дыктатара, які не мае проста ніякіх пачуццяў, ён увесь час як машына размаўляе. Ну, як машына, і адначасова з такім некай такой непавагай, з такім надрывам
вечным, з нейкім крыкам незразумелым, як быццам бы яго дрэнна чуюць, як быццам бы ён стаіць на плошчу перад масамі людзей, а не сядзіць у закрытым памяшканні з адабранымі чыноўнікамі. Бываюць сітуацыі, калі ён таксама крышку разнявольваецца, адрываецца там ад паперкі, калі сітуацыя больш спакойная, як там была, напрыклад, 2 гады таму на розных сустрэчах, ён можа сесці і гальштук зняць і паразмаўляць з журналістамі, там паімённа ён іх заўсёды памятае, і гэта ягоная такая фішка, ён любіць там. А вот Галіна, скажыце, і адразу журналіст, ён ведае маё імя. А это такая фішка, кажуць, ён яе яшчэ з 90-х ужываў, калі ішоў у першую выбарчую кампанію. Але сэнс у тым, што зараз-то, конечно, яго рыторыка моцна змянілася, але заўсёды знявага вось гэта, ён заўсёды тыкае. Ён ніколі я не чуў, каб казаў камусьці вы. Дык мала таго, што тыкае, ён яшчэ ўжывае такіх нейкіх дзіўных зняважлівых эпітэтаў часта. Прытым да людзей, да мясцовасцяў. Вось пра Менск гаварыў гарадзішка, пра людзей наш беларускі народны родзец. Это ўжо вядомая фраза. Дзе ён адкрываў зараз басейн у Веліцы? Не, ён адкрываў басейн у Марынай Горцы, пасля таго, як наведваў вайскоўцаў. Так, и сказал, лужу вашу эту да, пойду я открою. сейчас лужу открою и потом к вам вернусь. Конечно, магчыма, у параўнанні з тым, што ў яго ў рэзідэнцыі знаходзіцца эта лужына, вось гэты басейн, але гэта для людзей як бы чалавек, які абсалютна, прынамсі з ягоных публічных паводзінаў не адчувае ніякай эмпатыі, не мае ніякіх абсалютна правілаў этыкету, няма проста нейкай элементарнай культуры і выхавання. Відавочна, што слаба з выхаваннем, слаба з сумленнем. Магчыма, гэта змянілася цягам ягонага жыцця, таму што шмат хто кажа, што ўлада людзей ўсё ж такі псуе, доўгая, безмежная ўлада псуе абсалютна. Так, абсалютна так і ёсць менавіта, таму што ўлада, нават калі б яна была добрай, тэарэтычна, ўлада заўсёды павінна змяняцца. Гэта прынцып, які прыдумалі, гэта вядомы ва ўсіх дэмакратычных краінах. Прэзідэнт не можа быць больш за 2 тэрміны на пасадзе, таму што павінна быць змена, павінна быць нейкая свежая кроў. Бронзавее ўлада, проста пакрываецца бронзамі, таму адбываецца такое касцяненне, усе зрастаюцца паміж сабой. І гэта тым больш небяспечна, бо ўвогуле ўлада, гэта вядома, што гэта пэўны такі, кажуць, нават наркотык, так, як нейкія шкодныя звычкі, калі ты пачынаеш, ты ўцягваешся, потым цяжка ад гэтага адарвацца, таксама і з уладай, калі ў цябе няма лімітаў. Так, абсалютна бачны, тым больш, што ў Александра Лукашэнкі ў Беларусі, па сутнасці, бязмежныя правы. Ён не тое, што прэзідэнт Беларусі, ён, па сутнасці, імператар Беларусі. Ён што хоча, то і робіць, самадзержац такі. Так, і прытым часта нават сам пра гэта прызнаецца, кажа, што калі, напрыклад, там за газ трэба заплаціць, кажа, што ну я ўжо там лічныя свае дзеньгі дастаў з прэзідэнцкага фонда, там, альбо, напрыклад, калі ён таксама гаворыць пра тое, што, ну вось, напрыклад, Канстытуцыя там забараняеш, напрыклад, пераслед палітычны і так далей, а потым ён выходзіць перад камерай і кажа, да, то я даў каманду па Ціхановскаму, я даў сігнал. Ну, яго ж дэкрэты, ягоныя распараджэнні, яны заўсёды маюць сілу мацнейшую, чым агульны закон краіны. Гэта мы ўжо ведаем даўно. Прыкладаў, калі парушаўся закон Александром Лукашэнкам, ці ён прызнаваўся там у фальсіфікацыі выбараў, напрыклад. Так, шмат хто з ягоных прыхільнікаў кажа, што гэта жарты. Александр Егорович любіць пажартаваць, это такія жарты. Але мы ведаем кошт гэтых жартаў, так, і на праверку ўсе гэтыя жарты оказываются правдой, а некоторые, як, напрыклад, з Тэслай, оказываются якраз такі і неправдай. Сёння, ведаеш, у Менску ж меўся быць вялікі насамрэч мітынг. Людзі чакалі, што вось у парку дружбы народаў можа прайсці нават і 100 000 чалавек, таму што на папярэдні мітынг паводле падліку праваабаронцаў з вясны прыйшло нават 63 000 асобаў, і вось думалі, што ну ўжо гэтым разам будзе яшчэ больш, тым больш што быў досвед менавіта правядзення масавых такіх пікетаў легальных у рэгіёнах. Гэта толькі апошнія 3 дні былі вось такія перашкоды. Тым больш, што гэты мітынг меўся быць не проста мітынгам, а канцэртам, хто быў заяўлены. Гэта, ну, хедлайнеры, можна сказаць, беларускай эстрады, Джей Морс, Лявон Вольскі. Для кагосьці, канешне, Лявон можа сказаць, што гэта зорка 90-х, але ён усцяж папулярны, ягоныя песні спяваюць на лаўках ва ўсіх кутках Беларусі. Чаго вартыя толькі 3 чарапахі, але тут хтосьці добра падмеціў, што меўся быць Вольскі, а маем чыгуначныя войскі.
гучыць так, рыфма добрая, але, на жаль, крышачку сумная. Ну, тым больш, ўсё ж такі, гэты мітынг у парку дружбы народаў не мог адбыцца. Нават сёння раніцай затрымоўвалі кіраўніцу штаба Святланы Ціханаўскай, спадарню Марыю Мароз. Казалі, што вось баяліся ўвогуле, што яна знікне, як многія асобы з атачэння Святланы Ціханаўскай, дзесьці там за кратамі, але потым яе адпусцілі. І аказалася, што нібыта там папярэджвалі аб тым, што недапушчальна праводзіць нейкія мітынгі, бо гэта будзе несанкцыянавана, хаця зноў-такі это парушэнне заканадаўства, бо гэта пляцоўка адведзеная акурат пад перадвыбарчыя пікеты. Ну але і вось тады прынялі рашэнне, што ўсё ж такі прыедзе Святлана Ціханаўская разам з Марыяй Калеснікавай і Веранікай Цапкала туды ў кіеўскі сквер, дзе таксама была занятая пляцоўка, але ўсё ж такі, што яны прарвуцца вось на гэтае свята дадатковай адукацыі, і што змогуць там ці павіншаваць людзей, якія маюць дачыненне да гэтага дня, ці проста прамовіць для сваіх прыхільнікаў. І багата людзей там сабралася ўжо. Дарэчы, у нас, наколькі я ведаю, ёсць і выказванне таксама спадарыні Марыі Мароз. Можа, праз нейкую хвіліначку зможам паказаць, таму што пасля таго, як яе вызвалілі, яна якраз нам дала каментар Белсату. Давайте послухаем. Сегодня я была с ребенком в литовском посольстве. После этого я вышла на улицу, да, и меня встречают 3 сотрудника МВД. Они предоставили, показали корочки, попросили, они меня не сказали, мы вас не задерживаем, но мы просим вас последовать с нами на беседу. То есть, я согласилась, единственное, что я попросила, чтобы мой сын со мной последовал. Все, мы сели в машину, они очень даже корректно себя вели, ничего такого. То есть приехали мы в отдел по борьбе с организованной преступностью и экстремизмом. Ребенок мой остался на коридоре, я уже проследовала с ними в кабинет. И они предупредили меня об ответственности за организацию массовых беспорядков, дали подписать бумагу о том, что я предупреждена, и все, и отпустили. Это заняло буквально минут 15. Все уже испугались и распереживались. Шчыра кажучы, абсалютна надакучылі гэтыя фармулёўкі пра масавыя беспарадкі, калі мы бачым, што ніхто не хоча гэтых масавых беспарадкаў, усе хочуць проста мірна абсалютна стаць, пастукаць свайго кандыдата. І, па-мойму, масавыя беспарадкі хутчэй робяць улады, калі, напрыклад, перакрываюць метро ў цэнтры гораду, праз тое, што людзі выходзяць на мірныя пікеты. Але вось нават карцінка, паглядзі зараз у кіеўскім скверы, тое, што адбываецца, бачым гэтых тысячы людзей, якія прыйшлі. Сам факт таго, што тут не чакалася такой колькасці людзей, так, і ўлады, па сутнасці, вымусілі кандыдатак сюды запрасіць сваіх прыхільнікаў, каб яны прыйшлі. Таксама робіцца такая падстава для таго, каб адбылося нешта, не ведаю, тут же міліцыі не было адразу, не прадбачылі тое, што міліцыі тут будзе такая колькасць на гэтыя дзесяткі тысячаў чалавек, там хуткай дапамогі, якая можа дапамагчы людзям, калі камусьці зробіцца дрэнна, напрыклад, так. То бок гэта і ёсць усё перадпасылкі да таго, вось менавіта, каб все было горш, то бок дрэнная арганізацыя і так далей. Улады самыя правакуюць людзей да нейкіх такіх дзеянняў, мне падаецца, таму што калі ўсё можна вырашыць нармальным, цывілізаваным спосабам па законе, гэта трэба рабіць менавіта так. Аднак, падаецца, што дзейныя ўлады нават не пакідаюць грамадзянам выбару, таму што не могуць яны ніяк выказаць сваю нармальную палітычную пазіцыю, і, шчыра кажучы, невядома, да чаго гэта ўсё можа дайсці. Дарэчы, вяртаючыся да спадарні Марыі Мароз, кіраўніцы штабу Святланы Ціханаўскай, таксама даволі беспрэцэдэнтная сітуацыя, таму што гэта гучыць нават як выкраданне. Пад'язджаюць людзі, яна ідзе проста па вуліцы з дзіцёнкам, ёй прапануюць: вы не затрыманыя, але накіруйцеся разам з намі, і мы зараз правядзем з вами размову. Што гэта такое ўвогуле? Ты ведаеш, у любой дэмакратычнай краіне, калі была такая навіна, што ўлада дзейная вось так пераследуе апазіцыю, гэта азначала б хіба што аўтаматычны пройгрыш для выбараў для дзейнай улады, таму што людзі пабачылі, што несумленна гуляюць па сутнасці. І вось у нас тут таксама рэпрэсіі ўвесь час працягваюцца. Сёння, напрыклад, затрымалі актывістаў анархісцкага руху 2, і таксама я чуў, што, напрыклад, да хаты, да кватэры Станіслава Шашка, актывіста моладзевага блоку, таксама прыязджалі міліцыянты, шукалі яго. Станіслав Шашок быў на нядаўных парламенцкіх выбарах кандыдатам у дэпутаты,
І потым ён, а таксама яго давераная асоба Пётр Маркелаў селі на 15 сотняў толькі за тое, што яны зафіксавалі парушэнні вось падчас падліку галасоў на іхным участку. Дарэчы, Пётр Маркелаў зараз таксама ў вязніцы знаходзіцца, 12 сотняў атрымаў, калі прыехаў да сезона Валадарскага, каб выказаць падтрыманне палітвязню Змітру Фурманаву і яго сваякамі. Альбо іншая гісторыя, вось калі ласка Тутбай піша пра гэта ўвечары 3 жніўня Алексей Дзідзенка і Вікторыя Канюшенка расклейвалі лістоўкі на інфармацыйных стэндах, інфармацыйныя стэнды, якія спецыяльна для гэтага прызначана, з інфармацыяй пра тое, як правільна галасаваць на гэтых выбарах. І калі ласка, міліцыя затрымала іх увечары і 2 асобаў асудзілі на 10 сотняў за расклейванне лістовак на вызначаных падчас выбарчанай кампаніі на спецыяльна адведзеных для гэтага стэндаў. А мне больш за ўсё падабаецца фармулёўка, як гэта гучала, за што іх пасадзілі на сотні. Прочитаю по-российски. Совместно с иным лицом разместил на информационном стенде листовку информационного характера, содержащую рекомендацию о порядке голосования, чем совершил умышленное действие, нарушающее общественный порядок, выразившееся в явном неуважении к обществу. Вот так. И за такое можно 10 сотняў атрымаць у нас в Украине. То бок, калі ты інфармуеш людзей аб тым, як правільна галасаваць, гэта непавага для грамадства. А калі ты, напрыклад, не пускаеш назіральнікаў на участкі масава, калі, як паказваюць здымкі ў інтэрнэце, гэтыя урны для галасавання няшчыльныя, калі нават ёсць ужо здымкі, як там цэлымі стосамі закідваюць на датэрміновым галасаванні бюлетэні, гэта не непавага для грамадства? Александр Лукашенко у інтэрв'ю украінскаму журналісту Гордону учора якраз казаў, яшчэ самое інтэрв'ю не з'явілася. Дарэчы, паспрабуем сёння таксама тут у студыі пракаментаваць пэўныя моманты з гэтага інтэрв'ю, вытрымкі, бо мы якраз скончым нашу студыю пазней, чым гэта інтэрв'ю з'явіцца. Але ёсць пэўныя цытаты ўжо Александра Лукашэнкі адтуль. Ён казаў, што ён заўсёды жыў па справядлівасці, а не па законе. Ён глядзіць на тое, што справядліва, а што не. Вось менавіта, магчыма, у ягонай сістэме каардынаты справядлівасці расклейваць інфармацыйныя улёткі аб парадку галасавання, гэта несправядліва, а на закон мы не глядзім. Але мне падаецца, што гэта ўжо нейкі замах на нават вышэй Бога, бо нават у Бога ў Бібліі ёсць Божыя запаведзі, і ёсць нейкія законы, неяк пан Бог тлумачыў людзям, як паступаць паводле яго думкі правільна. А тут Лукашенко заяўляе, што гэта ён, не закон, а нейкі ён, наёмны работнік, нібыта прэзідэнт. Але Александр Лукашенко гэта ўжо казалі. Я зараз у мяне пачуццё дэжавю, таму што хіба што былы губернатар Берасцейскай вобласці Сумар, калісьці Александру Лукашенку на рэмарку кіраўніка краіны пра тое, што вы ж хацелі дождж, я вам даў, вы што думаеце, што я вам Бог? Ён сказаў: Александр Григорьевич, вы вышэй за Бога. Абсолютно такое нахабство. Пасля чаго пайшоў на падвышэнне, дарэчы, гэты чыноўнік. Нахабства. Шмат людзей ўжо прыйшло ў кіеўскі сквер, і хоць сувязі онлайн ўсё яшчэ пакуль няма, мы можам паглядзець кароткае відэа з тэлеграм-каналу «Нехта». Паглядзіце, што адбывалася ў кіеўскім скверы літаральна паўгадзіны таму. Алло, Серега очень дальше туда не попал. Короче, эти ребята, которые пели, он заканчивает, короче говоря. Не надо стесняться, они не включают песни. Улады явно не разлічвалі на такое, калі арганізоўвалі вось гэтыя альтэрнатыўныя мерапрыемствы на ўсіх 6 пляцоўках, дзе можна праводзіць перадвыбарчыя пікеты. Але вось мне, не тое, што здзіўляе, але кожны раз я вось пра гэта задумваюся, колькі высілку трацяць улады на тое, каб проста ніхто іх эту уладу па сутнасці не адабраў, і столькі, прабачце, такого крэатыву, столькі энергіі, столькі нейкіх выдумак, нейкіх адгаворак. Калі б такую энергію ды ў патрэбнае рэчышча скіраваць, то мне падаецца, ўжо шмат што змянілася па лепшы бок у нашай краіне. Я б не назваў гэта крэатывам, мне здаецца, што гэта ўсё тапорна абсалютна і заўважна, і гэта яшчэ больш проста злуе людзей, і яшчэ больш пераконвае тых, хто сумняецца, ці ўсё ж такі ён робіць правільны выбар ці неправільны ў бок альтэрнатыўных кандыдатаў. Гэта іх яшчэ больш пераконвае ў тым, што ўсё ж такі трэба штосьці ў Беларусі мяняць. 26 гадоў, гэта падаецца зашмат
шмат. Нават кажу, калі б улада тэарэтычна ўявіць, калі хтосьці там меркаваў, што яна рабіла добрыя рэчы. Ну, не можа адзін чалавек займаць пасаду прэзідэнта больш за 2 тэрміны. Гэта абсурд, якога проста няма ў дэмакратычным свеце абсалютна нідзе. Памятаю, нават вось Джордж Вашынгтон, першы прэзідэнт Злучаных Штатаў, яго вельмі прасілі, паколькі ён быў па сутнасці сапраўдны такі, можна сказаць, бацька дзяржаўнасці. І калі вось закончыліся ягоныя тэрміны, яго прасілі застацца на пасадзе. І ён сказаў, што не, канстытуцыя ці законы, яны ўсё ж такі вышэй за мяне і павінен быць нейкі іншы кіраўнік краіны. Пры гэтым у Злучаных Штатах няма абмежавання па 2 тэрмінах. Яно не прапісана заканадаўча, і калі я не памыляюся, то Тэадор Рузвельт усё ж такі быў больш за 2 разы, і ён 3 тэрміны. Але ў сучаснасць это была вайна, памятаем. Вайсковы час, другая сусветная якраз і ішла, так, і ён застаўся таксама на 3-й тэрмін. Хоць гэта таксама не адмаўляе таму, што ў выніку улада ў ЗША мяняецца, і нават пакуль Александр Лукашенко тут пры ўладзе, у Злучаных Штатах уже змяніліся Билл Клінтон, Джордж Буш малодшы, Барак Обама, зараз ужо Дональд Трамп і, магчыма, уже наступны прэзідэнт, а ў нас Александр Лукашенко. Ну, на жаль, тое самае, дарэчы, і з большасцю суседзяў Беларусі, так і ў Польшчы, і ў Украіне, і ў Літве. Чаго нельга сказаць пра Расію, дзе таксама у нас, можна сказаць, зараз Владимир Путин зрабіў для сябе тое, што зрабіў раней Александр Лукашенко. Хоць і там, можна сказаць, 3 прэзідэнты за гэтыя 26 гадоў: Борис Ельцин, Владимир Путин, Дмитрий Медведев, зноў Владимир Путин. Ну так, але ўсё ж такі вось менавіта гэтыя апошнія 20 гадоў яны вызначаліся такой недэмакратычнасцю, абсалютна яўнай. І, падаецца, нават аналітыкі пра гэта казалі, што Путін глядзеў, што рабіў Лукашенко ў Беларусі, і вось менавіта стараўся неяк падобныя механізмы задзейнічаць, ці прынамсі ўзяць прыклад па ўтрыманню ўлады. Шмат хто казаў, што Беларусь гэта палігон для адкаткі пэўных тэхналогіяў, і гэта пэўна можна назіраць, таму што і праваабаронцы расійскія пра гэта сігналізавалі, што пэўныя тэхналогіі, якія адпрацавалі ў Беларусі на выбарах, яны пазней пераходзяць у Расію і там ужо працуюць, напрыклад, таксама падчас правядзення рэферэндуму. Ну так, вось, на вялікі жаль, дыктатура, але Лукашенко, ён бы ўсе гэтыя гады падтрымліваўся Расіяй, нават яшчэ дэмакратычнай Расіяй пры Ельцыне, памятаем, у 96-м годзе, калі Верхоўны Савет думаў над тым разам з Канстытуцыйным судом, каб аб'явіць імпічмент прэзідэнту Лукашэнку за парушэнне Канстытуцыі. Тады прыехаў так званы расійскі дэсант, прэм'ер-міністр Віктор Чарнамырдзіна, таксама іншыя службовыя асобы Расіі, якія і тады сабралі такі стол, падпісалі ўсё, што, маўляў, імпічменту не будзе, але Лукашенко вось гэты рэферэндум антыканстытуцыйны па перавароце, па сутнасці, з дзяржаўным. Ён яго не правядзе, альбо калі і правядзе, то ён будзе мець кансультатыўны характар. І ўсё падпісалі, але аказалася, што Лукашенко схлусіў, рэферэндум правёў, імпічменту не было, парламент разагналі. Ну вось так. Спадарства. А мы сёння пыталіся жыхароў Наваполацку і, дарэчы, Гомля, які ўжо раней прыходзілі на мітынг у сваіх гарадах. Вось запыталіся ў іх, чаму яны падтрымлівалі, прыходзілі Святлану Ціхановскую, чаму прыходзілі на ейныя пікеты. Я больше ожидаю того, что люди у нас не будут с быдлом, с фотом, будут думать головой, а не кое-чем. И больше людей подтягнется. И у нас тем самым больше шансов победить этих бандитов, которые захопили уладу, и головного бандита, который сидит на своем царском троне, который уже скрипит от того, как считается. Вот я больше это думаю. Хочется перемен каких-то, новых людей с новыми идеями, стремлениями молодого современного руководителя страны. Пришла просто поддержать, для того, чтобы показать, что таких людей, как мы, кто хочет перемен в нашей стране, много, что мы есть. И ждем реально перемен в том, что рано или поздно в нашей Беларуси все изменится, мы будем жить в счастливой, свободной стране. Но нормально ничего не будет, нужно меняться. Нужны какие-то изменения, и вот я хочу, чтобы Тихановская приехала, и она приехала, и просвещала людей, чтобы эти люди потом шли домой и просвещали своих родных. И таким образом мы все соберемся вместе. Это то, что сейчас нужно. Прийти и голосовать, и сделать честные выборы.
Только так и никак по-другому. Нужна сменяемость власти. Человек не безгрешен. И чтобы не становиться башком, должен быть мнение и должна сменяемость. Ничего не меняется. Будем чекать, коли большая часть народу разумея, что без них ничего не изменится. Народ поднялся, у нас такого никогда не было. Никогда. И это так вот, оно поднимает все, и эйфория, и настроение, и энергетику вот эту чувствуешь. Это великолепно. Хочется, чтобы дальше только шло по нарастающей. Хотим просто перемен, чтобы что-то изменилось в нашей стране. Все достало уже. Ну, ось, бачыце, што кажуць людзі, даволі паказальна. Дарэчы, Вітаўт, ты сёння ўжо ўзгадываў пра затрыманні ў Беларусі, затрымліваюць незалежных назіральнікаў, што, праўда, адпускаюць таксама большасць з іх. І было сёння затрыманне 2 анархістаў. Ведаю, што ты размаўляў сёння. Так, перад эфірам я паразмаўляў з спадарняй Марынай Касінеравай. Вось, спадарства, вашай увазе гэтае сведчанне. Марына Касінерава, актывістка анархісцкага руху. Добрый дзень. Добрый день. Спадарня Марына, ну, уласна, ёсць інфармацыя пра затрыманне Мікіты Селівоніка і Уладзіслава Абазовіка. Ці нешта вам вядома больш падрабязна? З якой прычыны іх забрала міліцыя? Ну так, я могу пачаць з таго, што да нас ужо о 7:00 раніцы прыходзілі міліцыянты, шукалі Вячеслава Касінерава, вось, з мясцовага Рауса. Вось, гэта ўсё я звязваю толькі з выбарамі. Вось, і як бы магчымасцю затрымаць тых актывістаў, якія могуць патэнцыйна ў чымсьці ўдзельнічаць. Па хлопцам таксама яны толькі коратенька змаглі паведаміць пра сваё затрыманне. Яны сёння проста працавалі на сваёй працы, нікуды не хадзілі больш, і мы даведаліся, там толькі адной маці Селівоніка паведамілі пра затрыманне. Ёй пазванілі з ленінскага Рауса. Вось, а Абазовік сам паведаміць паспеў пра тое, што яго завезлі. Вось, з маскоўскага Рауса. Ён проста працуе вось на кірмашы, тут маскоўскі Раус прынавежваць. Мы ведаем толькі на дадзены момант пра тое, што на Селівоніка склалі ўжо 2 пратаколы за дробнае хуліганства і за непадпарадкаванне законным патрабаванням міліцыянтаў. Нібыта ён сёння ў дзень, знаходзячыся на працы, расклейваў нейкія ўлёткі, як бы абсалютова фэйкавыя пратаколы. І сёння маці сказалі, што яго завезуць ужо на Акрэсціна. Вось, хутчэй за ўсё такая же будзе сітуацыя і ва Уладзіслава Абазовіка. І гэта звязана толькі выключна з тым, каб ізаляваць любых там актыўных, патэнцыйна актыўных людзей перад выбарамі. І запужаць суадносна іншых людзей, якія могуць кудысьці далучыцца, кудысьці прыйсці. Ну, таксама, як бы, калі гэта анархіст, то гэта яшчэ чарговы паказчык, што нас прэвентыўна ўсіх затрымліваюць і паказваюць, што не дадуць нікому нікуды сабрацца і выразіць сваю пазіцыю. Вы кажаце, што да вас раніцай таксама, а 7:00 раніцы грукаліся ў дзверы да спадара Вячеслава, вашага мужа. А чым міліцыянты тлумачылі гэта? Ці яны казалі, у чым прычына? Яны хацелі з Вячеславам проста паразмаўляць, як бы ніякіх афіцыйных папераў у іх з сабой не было, але яны хацелі проста паразмаўляць. Пад домам стаяла нейкая машына, якая таксама потым з'ехала, звычайная легкавушка. Ну, мажліва, там таксама нехта знаходзіўся з нагоды таго, каб потым затрымаць. Вось, проста Вячеслава зараз няма дома, і як бы таму мы не змаглі нічым дапамагчы. І яшчэ вядома, што ў аднаго хлопца таксама пад дзвярыма, пад пад'ездам стаяць 4 чалавекі ў цывільным, чакаюць, пакуль ён выйдзе. Ён таксама прыбываў за мяжы, і ён яшчэ знаходзіцца на самаізаляцыі. Яму званілі з Рауса таксама і паведамлялі, каб ён прыйшоў там на 2-3 хвіліны нешта падпісаць з нагоды гэтага. Як бы ён адмовіўся, таму што ніякіх афіцыйных папярэджанняў, ніякіх афіцыйных папераў не было. Як бы вось такая магчымасць чалавека выцягнуць з дома, з хаты, каб была потым падстава неяк таксама затрымаць. Вы мяркуеце, што гэта ўсё звязана з тым працэсам выбараў, які мае адбыцца 9 жніўня, то бок, на вашу думку, ізалююць проста ўсіх актыўных людзей, якія здольныя, скажам так, яскрава паказаць сваю пазіцыю, здольныя не баяцца і выйсці на вуліцах. Ну так, конечно, як мы ведаем у 2017, калі анархісты выходзілі на вуліцы, потым як бы ўсіх адразу адначасова закрылі і не далі магчымасці нікому далучыцца да іншых пратэстаў. Як бы зараз яшчэ больш накал вялікі ў грамадстве сохраняецца, таму
як бы тут відавочна, што будуць ізаляваць любых людзей. Плюс гэтыя хлапцы, яны дапамагалі актыўна падтрымліваць іншых палітвязняў, дапамагалі хадзіць на валадарку, хадзіць, сабіраць перадачы, насіць, падтрымлівалі гэтых людзей, таму, я думаю, там як бы суадносна устаноўленыя камеры, і як бы вядома, што яны ўдзельнічалі, прымалі ўдзел, як бы таму, я думаю, іх і ізалявалі зараз. Хутчэй за ўсё, заўтра адбудзецца суды, ці па скайпу, ці ўжо ў судзе, і будуць, як бы тут 100% будуць прызначаны суд сёння. Без варыянтаў. Дякую вам шчыра, спадарня Марына, за гэты каментар. На сувязі была Марына Касінерава, актывістка анархісцкага руху. Ну вось, паступаюць паведамленні з Беларусі, што ледзьве не штодня прыходзяць да дамоў актывістаў, людзей, якія маглі б на плошчы сказаць нешта там важнае нейкае слово. Дарэчы, тут таксама ёсць такі асабісты элемент, якім хацеў бы падзяліцца. Сёння прыходзілі раніцай у Менску да кватэры, дзе жыве мой бацька. Вячеслаў Сіўчык таксама шукала міліцыя яго з нейкай прычыны. Ну вось, так гаспадарства выглядаюць справы. Слухайте, важно было Вітаўт яшчэ прадставіць, таму што камеру далі шырока, і сталася бачна, што ў нас у студыі з'явілася наша калега Аліна Коўшык, якая ўжо на гэтым тыдні традыцыйна робіць для нас агляд замежжа, тое, што пішуць у замежных медыя пра Беларусь. Аліна, прывітанне. Вітаю, добрый вечар, хлопцы, радая вас бачыць, крыху вас уратаваць, каб паслухалі, што адбываецца і як бачыць тое, што адбываецца ў Беларусі, замежныя меды. І, канешне ж, у сённяшнім аглядзе прэсы я сканцэнтруюся на жанчынах. Светлана Ціхановская, якая сёння галоўны ньюсмейкер, увесь дзень мы сочым за тым, ці будзе мітынг, ці не будзе, што, дзе, калі. Вось. Але за Светланай сочым не толькі мы, а таксама замежнікі, таму звернемся да таго, што яны написали. Змены ў Беларусі маюць жаночы твар, і гэта бачна па акцэнтах, якія расстаўляюцца замежныя медыі, вельмі часта апісваючы сітуацыю ў нашай краіне праз асобу Святланы Ціхановскай. Давайте пройдземся па загалоўках. Хатняя гаспадыня, маці, настаўніца, дзекабрыстка Жанна Дарк, узыходзячая зорка. Вы зараз на экране бачыце загалоўкі толькі некаторых парталаў і газет на розных мовах. Амаль па ўсім свеце з'яўляюцца артыкулы пра тое, што адбываецца ў Беларусі. А вось Deutsche Welle назвала Святлану люстэркам закату беларускай аўтакратыі. І самым незвычайным кандыдатам у прэзідэнты, маўляў, 37гадовая Светлана Ціхановская, самы нечаканы кандыдат на пасаду кіраўніка дзяржавы, якога толькі можна сабе уявіць. Па заканчэнні Мазырскага педуніверсітэта і працы перакладчыкам з ангельскай у розных арганізацыях, яна апошнія гады жыла ў Гомлі, была хатняй гаспадыняй, выхоўвала дваіх дзяцей, цалкам не цікавілася палітыкай. І тут, мяркую, мы можам параўнаць яе з абсалютнай большасцю беларусаў, якія палітыкай не цікавіліся, пакуль палітыка не зацікавілася імі. І вельмі верагодна, таму Светлана стала і сімвалам зменаў у нашай краіне, бо беларусы бачаць у ёй сябе, як вы лічыце, хлопцы? Ну, па-першае, хацеў бы сказаць таксама пра тое, што яна не палітык, які прыйшоў, як бы, вось, невядома. Слухай, ну яна кажа, што яна не палітык, але я думаю, што мы мусім яе называць палітыкам. Сёння яна абсалютна з'яўляецца ўжо палітыкам, гэта бездыскусійна, але мне хацелася ўзгадаць, калісьці Наталя Эйсмонт у сваім тэлеграм-канале «Пол Первого», вядома, это суправаджэнне медыйна Александра Лукашэнкі ў тэлеграме, смяялася, маўляў, паглядзіце, як яна выступае, і гэты чалавек называе сябе палітыкам. І прайшло літаральна 2 тыдні. Ну, ці хтосьці сёння можа сказаць, што ў яе слабыя выступы? Штосьці смеху не чуваць больше ад дзяржаўных прапагандыстаў. Смеху не чуваць, і я думаю, сваімі тэлевізійнымі выступамі Святлана пераканала да сябе яшчэ не перакананых дагэтуль. Заўважаюць гэта і замежныя журналісты, пра гэта я распавяду яшчэ крышачку далей. А пакуль вернемся да Deutsche Welle, дзе нямецкія журналісты робяць цікавую спартовую метафору да кар'еры Светланы Ціхановскай. Ціхановская – гэта кандыдат унікальны ў сваім родзе эксперымент. Гэта амаль як спрынтару-аматару сказаць, што праз месяц ён мусіць перамагчы ў марафоне на Алімпіядзе. Пры гэтым, што ў любы момант яго могуць зняць з дыстанцыі. Між тым, працягваючы спартовую аналогію, падрыхтоўка паспяхова завершана, і да канца дыстанцыі пачатковец упэўнена трымаецца ў групе лідараў. Як вам такое? Ну, мне адразу іншая аналогія прыходзіць, студэнцкая аналогія, калі ці маглі бы вывучыць кітайскую мову, і розныя людзі адпавядаюць пра розныя тэрміны, а студэнт пытаецца, калі экзамен. То бок, неважна, колькі часу трэба, важна, калі экзамен, калі дзень за дзень вывучым. Так, вельмі слушна
падмецілі нямецкія журналісты. Святлана Ціхановская сапраўды нечаканай, вельмі хутка сталася яскравай палітыкам. Ну, таму заўважайце і ў Азіі партал Taipei Times параўноўвае нашу рэчаіснасць да казкі вартай галівудскага сцэнарыя, як за некалькі тыдняў 37гадовая жанчына прайшла шлях ад хатняй гаспадыні да наймацнейшага канкурэнта беларускага кіраўніка Александра Лукашэнкі, які дамагаецца 6-га тэрміну на нядзельных выбарах. Ціхановская казала, што ёй не хапае моцнай харызмы мужа, які ездзіў па Беларусі, апытваючы звычайных людзей для сваіх відэа. Але ейны імідж трансфармаваўся дзякуючы супрацы з 2 жанчынамі з вялікім досведам. Абедзве яны больш выразна адзеты і ўпэўненыя ў сабе таксама выступаюць на мітынгах. У адным са СМІ іх назвалі нават анёламі Чарлі. Ціхановская пачала насіць валасы назад і змяніла цёмнае ўбранне на светлыя колеры. Святлана таксама раскрыла свой талент да моваў. Яна дала інтэрв'ю BBC, свабодна гаворачы па-ангельску. Лукашенка ж, наадварот, зусім не ўражвае сваім веданнем замежных моваў. Ён хіба не валодае ніякімі мовамі, акрамя беларускай і расійскай мовы. Ды ўвогуле нават калі пераходзіць на гэтыя мовы, то часам іх мяшае і фанетыка нейкая не тая выходзіць. Дарэчы, Аліна, хацеў запытацца цябе. Ты вось даўно таксама назіраеш за палітыкай, і мы ўжо пра гэта размаўлялі ў гэтым крэсле, дзе зараз я сиджу, сядзела задоўга да таго, як мы прыходзілі ў журналістыку. Як табе вось гэтая змена ў беларускай палітыцы, што зараз 3 жанчыны граюць такую, ну, першую скрыпку, можна сказаць, у гэтай кампаніі? Я думаю, што ўсё было яшчэ некалькі гадоў таму прадрачано, як з'явілася вершніца. Беларуска на кані, вакол якой было шмат дыскусій. Ты маеш на ўвазе пагоню, так, з выявай жанчыны на кані. Так, вось. Я думаю, што зараз Святлана Ціхановская гэта наша вершніца, і першы сімвал, які намалявалі, быў менавіта гэты, калі яе пасадзілі на каня, і яна сімвалізавала вось змены ў Беларусі. Маё феміністычнае сэрца вельмі радуецца, калі я бачу сапраўды класных жанчынаў, якія моцныя і якіх урэшце перасталі ўспрымаць як проста жанчынаў, як хатнюю гаспадыню, а сапраўды як людзей, якія несуць змену нашай краіне, якім паверылі усе ад моладзі да старикоў, і мне гэта вельмі падабаецца. Але мне падаецца, што ўвогуле ў беларускай гісторыі ёсць такі, скажем так, досвед, які мы можам ганарыцца, такіх вельмі мужных, актыўных, моцных жанчынаў. Гэта нават пачынаючы, не ведаю, хтосьці ўзгадае, напрыклад, Рагнеду, потым Ефрасіню Полацкую, Эмілію Плятар з 19 стагоддзя, паўстанцкую правадырку. Мы вось як зараз сапраўдны таксама такі правадыр на вуліцах, з'явілася Святлана Ціхановская. Ну, гэта вельмі класна, і я спадзяюся, што жанчынам хопіць мужнасці, мудрасці і смеласці ў гэтыя нелёгкія дні, якія перад намі. А мы крочым далей і зірнем на тое, што піша ўплывовы партал «Палітыка». А піша ён пра тое, што Лукашенка сутыкнуўся з жаночым выклікам, пра што мы з вамі акурат і размаўляем. І бярэ ў фокус беларускі трыумвірат, падкрэсліваючы, што 3 жанчынам удалося аб'яднаць апазіцыю ў супрацьстаянні Лукашэнку, які застаецца ва ўладзе з 94-го года. Лукашенка, які пабудаваў сваё палітычнае даўгалецце на сумесі страху, працоўнікі рэжыму знікалі, арыштоўваліся альбо сутыкаліся з эканамічнай помстай і разам з эканомікай савецкага кшталту, якая забяспечвае стабільнасць хоць і на даволі нізкім узроўні. І паводле эканаміста Цімаці Эша ў Менску нешта змянілася, і гэтыя выбары выглядаюць найбольшым выпрабаваннем рэжыму Лукашэнкі за ўсе 26 гадоў яго існавання. Думаю, з гэтым можна пагадзіцца, і калі рэжым Лукашэнкі базаваўся на страху, вось як піша «Палітыка», то, мне здаецца, кампанія Святланы Ціхановскай базуецца на каханні. Ну, прынамсі, яны ўвесь час так кажуць, і ў іх адзін з сімвалаў, які яны ўвесь час паказваюць, это таксама сардушка. Любім, можам, пераможам. Між тым таксама паведамляюць спадарства, што Святлана Ціхановская ўсё ж такі едзе ў кіеўскі сквер, таму што была дэзінфармацыя ў інтэрнэце. Супярэчлівая інфармацыя з'яўлялася раней, пра якую мы, дарэчы, вам не хацелі паведамляць, таму што яна была неправераная, што, магчыма, Святлана Ціхановская не будзе ў кіеўскім скверы. Цяпер ёсць дакладная інфармацыя, яна туды едзе. А я хацела бы вам яшчэ прапанаваць адзін са сцэнараў таго, як могуць развівацца падзеі ў Беларусі ўжо пасля выбараў. Вынік, які можа агалосіць Лідія Ярмошына, пэўна, можна прадказаць, бо ён быў вельмі падобны ўсе папярэднія тэрміны, акурат мы тут не чакаем, але вось што будзе далей, тут ёсць вельмі шмат варыянтаў.
І дзеля гэтага я прынесла з сабой польскі штодзённік «Rzecz Посполитая», у якім з'явілася інтэрв'ю з прафесарам Збігневам Рау, старшынём камісіі замежных справаў Сейму Рэчы Пасполітай. У размове з журналістам прафесар кажа, што адказнасць за Беларусь несуць самыя беларусы, і ніхто не зробіць гэтую працу за іх. Але прапаную падзяліцца польскім досведам, што вельмі цікава, бо, як кажа, палякі маюць унікальнае ноу-хау. Паводле прафесара Рау, для беларусаў няма іншай альтэрнатывы, як круглы стол. Пытанне, калі гэта адбудзецца. І палітычная мудрасць у тым, каб сесці побач за круглым сталом у незалежнасці ад уласнага адчування дыскамфорту, ведаючы, што ёсць рэчы важнейшыя. Ці вы лічыце, што круглы стол мог бы быць магчымы ў Беларусі? Мне падаецца, што гэта было б у нашай сітуацыі найлепшае выйсце. Аднак, на жаль, бачачы на рыторыку, гледзячы, што гавораць улады, слаба верыцца. Мне падаецца, што, на жаль, няма такіх вось больш простых шляхоў. Я веру ў круглы стол толькі калі не будзе менавіта самого Александра Лукашэнкі. Круглы стол магчымы з пэўнай номенклатурай, якая застаецца вось з вертыкалью, гэта якая трымае сёння сапраўдную ўладу внутры Беларусі, таму што мы ведаем, не адзін Александр Лукашенко кіруе вось усім тым, што адбываецца. Яны толькі выканаўцы ягонай волі пэўнай ці выбудаванай ім мадэлі. Але з самім Александром Лукашенко круглого стола хіба не можа быць. Ён такі... До рэчы, прафесар Рау, Збігнев Рау, ён з'яўляецца старшынём камісіі польскага сейму замежных справаў. Вось. І ён не кажа, хто мае сесці за гэты круглы стол, але прапановвае, як бы я так разумею, медыятарства ў гэтай справе, што, я думаю, магло бы быць карысным. Па ўсіх краінах, у якіх адбываўся транзіт, звычайна першымі, хто прапанаваў вось менавіта сесці за круглы стол, працягваў гэтую руку дыялогу, гэта ўлада, таму што яна мае увесь арсенал сродкаў, магчымасцяў, якім можа распараджацца. І гэта іх прэрагатыва запрашаць кагосьці да гэтага стола. Вядома, што апазіцыя, што б не прапанавала, Александр Лукашенко на гэта можа проста не пагаджацца. Гэта будзе як бы праявай слабасці для яго ў ягоных вачах. Але, ведаеце, былі таксама такія краіны, дзе ўсё ж такі камуністычныя ўлады, дыктатарскія, яны не пайшлі на саступкі і не захацелі працягваць руку грамадству, напрыклад, тая самая Румынія, і памятаем, што гэта кепска скончылася перадусім для самога кіраўніка краіны. Так, скончылася для яго расстрэлам у той жа самы дзень. Слухайце, большасць беларусаў, паводле іх выказванняў, пытанкаў, так, як пытаюць нашыя журналісты, яны кажуць, што яны дазваляюць Лукашэнку сысці, каб ён проста сышоў свабодна, без гэтага. Магчыма, для яго гэта магло бы быць сапраўды вельмі добрым выйсцем. Я не думаю, што калі кандыдаты кажуць пра тое, што яны яму дазволяць сысці спакойна, што яны кажуць абсалютную праўду, маецца на ўвазе, што кожны былы кіраўнік краіны заслугоўвае таго, каб яму там выдзелілі пэўную ахову, пэўна, можа нейкую нават рэзідэнцыю, як кажуць у штабе, напрыклад, Валерыя Цапкалы. Але ўсё ж такі існуюць рэчы як законна, і за пэўныя рашэнні, якія прымае кіраўнік краіны падчас таго, як ён выпаўняе нейкія функцыі, ён не можа адказваць. Як бы паўсюдна амаль што ёсць прэзумпцыя невінаватасці не прэзумпцыя, прабачце, невінаватасці, а нават як бы не караюць за перыяд, у які ты прымаў нейкія рашэнні, якія, можа, нават прыводзілі да памылак. Але ёсць падазрэнне, што Александр Лукашенко ўсё ж такі парушаў пэўныя законы, і на яго не будзе распаўсюджвацца нават вось гэтае пазбаўленне яго ад адказнасці. Але ведаеш, Ігор і Аліна, вось такое пытанне у той самай Польшчы, дзе власна адкуль гэты артыкул паходзіць, прафесара, Войцех Ярузельскі таксама увозіў вайсковае становішча. Падчас вайсковага становішча забіваліся людзі, нават дзесяткі людзей былі забітыя. І тым не менш, вось менавіта быў гэты круглы стол, за якім сядзеў той самы генерал Ярузельскі, і потым ён ужо ў дэмакратычнай свабоднай Польшчы абсалютна спакойна жыў, ніхто яго не цягаў па судах, таму што была такая негалосная умова паміж дэмакратычнай апазіцыяй і паміж той дзейнай камуністычнай уладай, што вы здаеце мірна ўладу, а мы вас за гэта не чапаем. І мне падаецца, што ўвогуле ў тэорыі сапраўды, як ты кажаш, мноства беларусаў была б толькі за такі варыянт. Тым не менш, генерал Ярузельскі ў Польшчы да сваіх апошніх дзён застаўся вельмі кантраверсійнай персонай, і дагэтуль хіба што
невядома, ці ён зрабіў больш добрага ці больш кепскага, але тым не менш сапраўды ён дажыў спакойна у Варшаве, маючы сваю рэзідэнцыю, маючы ахову. Хіба не зусім спакойна, таму што судовыя працэсы супраць яго ўсё ж такі ішлі, то бок не зусім, але ён, канешне, змог... Але ён, ведаеш, ён не сидзеў у турме, ён жыў нармальна і быў пахаваны з дзяржаўнымі урачыстасцямі, ганаровай вартай і так далей. Насіў тытул былога прэзідэнта ўсё сваё жыццё, між іншым таксама, і ўпісаўся як ўсё ж такі былы кіраўнік, да якога, нягледзячы на ўсе звінавачванні, ўсё ж такі дзяржаўная сістэма новай дэмакратычнай Польшчы адносілася да яго з пэўнай павагай. Але кожны чалавек па-рознаму рэагуе. Вось быў прыклад Чаўшэску, які не адчуў, што ёсць час пераменаў, што запыт грамадства зусім іншы. Чалавек не зышоў на час і для яго, на жаль, развітаўся з жыццём з-за таго, што проста раз'юшаны натоўп вырашыў яго судзіць і тэрмінова расстраляць. Трэба не губляць палітычны інстынкт і палітычную інтуіцыю. А вось Александр Лукашенко кажа, што перанёс каранавірус, а адзін з галоўных сімптомаў якраз каранавірусу — гэта страта нюху. Цікава, ці вернецца? І Александр Лукашенко, пэўна, страціў нюх палітычны, і гэта шмат хто на пачатку кампаніі таксама казаў. Ягоныя дзеянні з каранавірусам, напрыклад, са змаганнем з каранавірусам, з гэтымі пратэстамі дармаедаў, з гэтымі дэкрэтамі антыдармаедскімі, гэта ўсё прыкметы такого страты палітычнага нюху з боку кіраўніка краіны, таму што гэта былі вельмі непапулярныя захады, таксама як і падвышэнне пенсійнага ўзросту, якое спрабавалі прадаць беларусам у выглядзе, што гэта, маўляў, самі беларусы просяць, бо яны хочуць працаваць нават калі выходзяць на пенсію, а таму давайце падвысім гэты пенсійны ўзрост. Але калі мы праводзілі апытанні вулічныя, то зусім гэта не так калярова выглядала. Людзі не вельмі хацелі, каб ім падвышалі пенсійны ўзрост. Яны хочуць самі вырашаць, працаваць ім на пенсіі ці не, а не каб дзяржава вырашала. Мне асабіста падаецца, што тут, акрамя гэтых непапулярных рашэнняў, якія былі ў апошнія гады ў Александра Лукашэнкі, тое, што абурала людзей яшчэ больш, гэта вось ягоная рыторыка, вось гэтыя пастаянныя абразы, што вы там, калі вы не можаце знайсці нармальную працу, то вы дармаеды, альбо што вы там не народ Беларусі, вы народзяц, вы жывеце там не ў сталіцы, а ў гарадзішку, і гэтак далей. І гэта яшчэ больш падкручвала гэты градус такога неспрыняцця Александра Лукашэнкі. Я думаю, што ўсё ж такі тое, што Беларусь абудзілася, сталася нечаканасцю для нашых уладаў, для беларускіх уладаў, якія абсалютна, думаю, здзіўлены і дагэтуль не прыйшлі ў сябе, бачачы тое, што адбываецца на пляцах гарадоў, на сустрэчах са Святланай Ціханаўскай. Сапраўды такіх мітынгаў маштабных не было ў нашай найноўшай гісторыі. Аліна, дзякую табе вялікі за тое, што прыйшла да нас у студыю, распавяла нам, што пішуць пра Беларусь у замежнай прэсе. Гэта ўжо будзе на гэтым тыдні традыцыйны агляд, ты будзеш прыходзіць да канца тыдня распавядаць нам. Так што, шаноўныя гледачы, калі ласка, сачыце за нашымі студыямі, а мы пераносімся ў Менск, дзе наша калега Кацярына Андрэева знаходзіцца ў кіеўскім скверы на месцы, куды, як я разумею, ўжо прыехала Святлана Ціханаўская. Каця, табе слова. Добрый вечер, шановные глядачи, добрый вечер, студия. Мы находимся теперь у Киевским сквере, и насамрэч только что тут з'явілася прадстаўніца штаба Светланы Ціханаўскай Марія Калесникова, и она не смогла потрапіць на пляцоўку, где проводится концерт, бо она агароджаная милицией ды амапам, але она павітала людей праз агароджы. Теперь тут некалькі тысяч человек знаходзяцца, и люди увесь час пляскаюць у ладкі, скандуюць свабоду, верым, можам, пераможам, ды іншыя популярныя лозунгі сёлетняй выбарчай кампаніі. Пакуль што нейкага гвалту, затрыманняў мы тут, прынамсі, не бачылі на ўласныя вочы, але людзей вельмі шмат. Яны стаяць не толькі каля кінотэатру Кіеў, але і расцягнуліся па вуліцах, па некалькіх прылеглых вуліцах. Іх вельмі шмат, нягледзячы на тое, што ўсё агароджана міліцэйскімі стужкамі і кардонам з міліцыянтамі, людзі ўсё роўна працягваюць гэты свой шпацыр масавы, і насамрэч люди настроеныя вельмі пазітыўна. Ну і вось такім чынам свята, дзяржаўнае афіцыйнае свята ператварылася на акцыю за справядлівыя выбары намаганнямі людзей фактычна. А ці не выглядае гэта так, што гэтыя людзі ўсё ж такі прыйшлі на афіцыйнае свята? Адкуль мы можам дакладна ведаць, што ўсе яны прыйшлі пабачыць Святлану Ціханаўскую? Ці ўвечары па БТ і АНТ не пакажуць, што гэты натоўп, гэта падтрымка дзяржаўнаму мерапрыемству?
Насамрэч вельмі шмат у каго былі на руцэ бранзалеты белага колеру. Гэта таксама сімвал выбарчай кампаніі Ціханаўскай. Так сабе абазначаюць людзі, якія патрабуюць сумленных выбараў. І гэтыя людзі увесь час пляскалі ў ладкі. І зрэшты тут амаль не прагучалі выступы тых спевакоў, якія былі запланаваныя арганізатарамі, а фактычна гэта была цішыня, час ад часу нейкая фонавая музыка і людзі, якія ўвесь час скандуюць палітычныя лозунгі. І менавіта з гэтага можна зрабіць такую выснову, што большая частка тых, хто прыйшоў сюды сёння, прыйшлі менавіта, каб падтрымаць Святлану Ціханаўскую. Цяпер натоўп кіруецца ў нейкім кірунку ідзе. Мы пакуль не высветлілі куды, але пачаўся рух ад кінатэатру Кіеў і па вуліцы па прылеглых вуліцах у некалькіх накірунках гэты рух цяпер адбываецца. Катя, скажы, як паводзяць сябе людзі ў пагонах? Ці ёсць нейкая актыўнасць з іх боку, ці перашкаджаюць нейкім чынам, напрыклад, людзям, якія прыйшлі на гэты пікет? Яны не ідуць. Адзінае, што яны спрабуюць зрабіць, гэта не прапускаюць людзей праз стужкі, праз агароджы гэтыя. І, канешне, яны не дазволілі гукааператарам, якія паставілі песню «Перамен», каб яна гучала, то бок прымусілі выключыць гэтую апаратуру. І вось такім чынам яны як бы не адбывалася нічога, і не было выступаў афіцыйных музыкаў, і таксама не было нейкіх прамоваў палітычных. Гэта былі проста людзі, якія ўвесь час гучаць авацыі, гучаць лозунгі, гучаць патрабаванні свабодных выбараў, але сказаць, што нейкі канфлікт з міліцыяй цяпер тут адбываецца, немагчыма. Яшчэ хацеў запытацца, таму што ты, пэўна, была сведкам момант, калі вось гэтая песня «Пераменаў» патрапіла ў калонкі і людзі пачулі, бо менавіта ў гэты ж момант амаль што там праз хвіліну перарваўся сігнал, і мы не бачылі рэакцыю натоўпу на гэтую песню. Ці ты б магла апісаць, што казалі, можа, людзі, як рэагавалі вось на гэты ўчынак, які, я думаю, станецца ўжо сімвалам сённяшняга дня? Так, прыкладна о 19-й гадзіне людзі паднялі рукі да гары і пачалі таксама апладаваць, і ў гэты момант уключылася песня «Перамен». Гэта супала, як бы. Людзі віталі гэта вельмі станоўча, вельмі людзі цешыліся, што гэта атрымалася зрабіць у гукааператараў, але ўсё заняла прыкладна некалькі хвілінаў, хвілінку не больш прагучала гэтая песня на пляцоўцы, пасля чаго адразу ж з'явіліся арганізатары, нейкія людзі ў цывільным, якія адключылі гэтыя правады, і на гэтым все скончылася. Але пасля гэтага людзей ужо было не спыніць. Яны працягвалі апладысменты і рабіць все тое, што я ўжо сказала. Цяпер яны ідуць па вуліцах, і мы пакуль спрабуем высветліць, куды рухаецца плыня людзей. Нам паступіла таксама інфармацыя, што нібыта рыхтавалася нейкая кшталту правакацыі, нешта кшталту правакацыі з боку БРСМ. Ну вось мы гэтую інфармацыю пакуль не можам пацвердзіць. Тут нічога, ніякіх інцыдэнтаў, якія былі б такія негатыўных інцыдэнтаў, на нашых вачах прынамсі не было. Ці ты можаш візуальна ацаніць колькасць людзей, якая зараз знаходзіцца там у кіеўскім скверы і пачала рухацца таксама, вось гэтая маса людзей? Я цяпер знаходжуся ўжо не ў самым эпіцэнтры, але каля кінатэатру, вось калі я стаяла каля 3 хвілін таму, было некалькі тысяч чалавек дакладна, і агулам колькасць людзей навокал можна прыкладна ацаніць у 5000, але зноў жа гэта падлікі вельмі прыкладныя, таму што я не маю магчымасці палічыць. Імаверна, будуць нейкія дадзеныя ад назіральнікаў, ад праваабаронцаў неўзабаве, спадзяемся. Але лік ідзе на 1000, і гэта дакладна.
Ну, ось, Кацярына, ты сама і адказала на сваё пытанне, чаму не адбыліся правакацыі, магчыма, БРСМ, таму што ў такім натоўпе нават дзесятак ці нават сотня БРСМаўцаў просто не змаглі б нічога зрабіць, іх бы просто ніхто не заўважыў. Я спадзяюся, што ты будзеш заставацца там і распавядаць далей, дзяліцца з намі інфармацыі пра тое, што адбываецца на месцы. Дарэчы, хачу звярнуцца яшчэ на секундачку да нашых гледачоў. Калі вы глядзіце нас праз YouTube, калі ласка, стаўце лайк, дзяліцеся трансляцыяй, таму што проста цяпер мы вяртаемся ў кіеўскі сквер яшчэ раз у Менску, і можа Кацярына дабралася недзе да пачатку вось гэтай калоны і падзеліцца з намі інфармацыяй, хто, куды, каго вядзе. Скажите, калі ласка, ці вядома вам, куды цяпер ідуць людзі? Ну, вось людзі кажуць, што ім невядома, куды цяпер скіроўваецца натоўп. Мы таксама трошкі адышлі ў бок. Мы паспрабуем гэта неўзабаве сказаць, бо сувязь насамрэч адсутнічае амаль, інтэрнэт-сувязь адсутнічала, і немагчыма было неяк сачыць за абнаўленнямі ў тэлеграм-каналах. Мы паспрабуем абавязкова высветліць і паведамім нашым гледачам неўзабаве. Добра, дзякуй вялікі, Кацярына. Будзем з табой яшчэ размаўляць на гэтую тэму. Ну, проста штосьці адбываецца, нават нейкі рух адбываецца. Некалькі тысячаў асобаў кудысьці ідуць, што, праўда, не ведаюць пакуль куды. Гаспадарства, пакуль мы таксама адсюль не можам ацаніць дакладна і колькасць людзей, і тое, што там адбываецца, бо няма нармальнага інтэрнэту ў чарговы раз. Калі вы жывяце ў Менску, то вы можаце прыйсці туды і асабіста яшчэ паспець паглядзець, што там адбываецца. Між тым, давайте паглядзім яшчэ одно новае відэа без каментара, якое нашыя журналісты даслалі, як толькі змаглі. Ну, это была ваша инициатива? Конечно. Вы решили это сделать именно сейчас, если Светлана Тихановская? Ну, в общем-то, да. Что вы таким образом хотели сказать? Ну, как я говорил, что 26 лет мы живем при одной власти, и если так будет продолжаться, мы еще 26 лет проживем, а то и больше, и ничего не изменится в лучшую сторону. А так все уже понимают, даже, наверное, подростки по 15 лет, что если мы сейчас что-нибудь сделаем в лучшую сторону, да, может быть, лет 20, даже 30, будет не очень хорошо, но у нас есть перспективы. Вы не боитесь, что вас сейчас заберут? Я думаю, что заберут. Я вам милиция сказала. Ничего пока. А керівництво підходило до вас? Какое наше? Да. Нет. А вы сами откуда? Кто вас нанял сотрудничать? Мы сотрудники Дворца детей и молодежи. Владислав. Скажите, а
Што вам кіраўніцтва сказала, вось адміністрацыя района, я так разумею, якая тут знаходзіцца? Пока ничего, пока молчат. Яны просто подошли и отключили аппаратуру, так? Только что сорвали праздник. Дети готовились, мы сорвали все. Як ви ставитеся сапраўды да меркавання, што вот гэта правакацыя, вы сарвалі чыёсьці свята? На гэта таксама трэба рэагаваць? Вот это провокация? Я не вижу, чтобы кого-то здесь насильно к чему-то принуждали или провоцировали. По-моему, все мирно, спокойно. И вот люди сами пришли, сами хотят выразить то, что думают. Вот. А назовите, как вас зовут? Владислав. Владислав Соколовский и Кирилл Галанов. Еще раз Скажите, пожалуйста, агентство прав клиентов. Толькі што мы пагутарылі з аднім з хлопцаў, якія змаглі ўключыць песню «Перамен» на гэтым свяце. Добрый день, можно с вами поговорить, калі ласка? Скажите, чаму отключили музыку цяпер? Таму што гэтае мерапрыемства было сапсаванае нейкімі разглядзяямі. Вось яны стаяць зараз. А чаму вы так думаете, што сапсаваныя? Людзі ж задаволеныя. Ну, дарэчы, таму што гэта мерапрыемства было запланавана для дзяцей. Тут былі іх родныя, блізкія. Але нейкі натоўп прыйшоў і сапсаваў гэтае мерапрыемства. А як вы думаеце, чаму так адбылося? Як вы думаеце, чаму? Чаму людзі гэта робяць? Я не ведаю, чаму гэта адбылося. Таму, калі у людзей, ёсць для гэта іншыя месцы. Аб гэтым мерапрыемстве было заяўлена. Не, все месцы для агітацыі сёння занятыя ў Менску, абсалютна ўсе. Я вам усё адказаў. Дарэчы, я лічу, што гэта мерапрыемства сапсавана групай асоб, якія не паважаюць дзяцей, не паважаюць іх родных, блізкіх, не паважаюць... Людзі шчаслівыя, людзі вось... Не паважаюць парадак, дарэчы. Скажыце, а што далей будзе? Міліцыя прыедзе, ці што? Мы працягнем мерапрыемства, мы працягнем зараз тэхнічныя неполадкі будуць выпраўленыя і мерапрыемства будзе працягнута. А вы прадстаўнік адміністрацыі раёну, правильно? Я прадстаўнік арганізатараў. Назовіцеся, калі ласка. Дарэчы, не буду. Чаму? Таму. Не хочется, добра. Вы руководитель дворца или... Нет, мастацкі кіраўнік. Ответьте на наш вопрос. Это для всех праздников. Живи! Люди увесь час скандують свободу, гучать аплодисменты. Вось побачылі кадры таго, што адбывалася ў кіеўскім скверы літаральна некалькі дзесяткаў хвілінаў таму. Зараз даведаліся мы ўсё ж такі, куды ідзе калона. Вось бачым нават гэтае відэа на вашых экранах. За намі, за тваёй відэа спіной, дарэчы, гледачы нашы могуць бачыць гэтае відэа. Калона ідзе праважаць Марыю Калеснікаву, прадстаўнічку штабу Віктара Бабарыкі. Яны праважалі яго да аўтамабіля. Гэта тое, што у канцы калоны не ведалі, калі наша калега Кацярына Андрэева пыталася у удзельнікаў гэтага пікету. Яны нават не ведалі, куды ідуць. Відавочна, яна заклікала Марыя Калеснікава, і людзі рушылі проста як гарантыя бяспекі таго, што яна бяспечна пойдзе да машыны. Кажуць, дарэчы, што каля 2000 чалавек за ёй ішло. Давайте зараз паслухаем нашых калегаў з Радыё Свабода пра тое, што адбываецца там на месцы. Ніхто там нават слова не сказаў, ані са сцэны, людзі не былі падрыхтаваныя да гэтага, яны проста стаялі ў гэтым месцы і вот такім чынам адзначалі дзень дадатковай адукацыі. І дагэтуль яшчэ застаюцца тут.
госці на пляцоўцы, яна агароджаная чырвонай стужкай. Вось нават у нашых калегаў з Рады Свабоды, якім мы бязмежна ўдзячныя за тое, што яны нам дазволілі паказваць іх трансляцыю, у тым ліку ёсць праблемы, перарываецца сігнал, на жаль, але бачым, ну, шмат людзей прыйшло на гэты пікет. Шмат людзей, тое вось, што наша калега Кацярына Андрэева казала, памятай, што цяжка было акрэсліць, куды яны накіроўваюцца. Гэта, падаецца, таксама такая прыкмета, што сапраўды натоўп быў. Відавочна, не было такой моцнай узмацняльнай тэхнікі, не было проста чуваць усё, што казалі арганізатары ці казалі тыя, хто прыйшоў з аб'яднанага штабу. Ну так, дарэчы, Марыя Калеснікава прыйшла і заклікала людзей разысціся. Так, яна нават сказала, што, маўляў, было расчараваннем для Яна людзей. сказала, што, маўляў, сёння мы афіцыйна не праводзім ніякіх мерапрыемстваў і просіць усіх грамадзянаў усё ж такі разысціся. Падзякавала яна за падтрыманне, але тым не менш кажа, што сёння афіцыйна ніякай Але імпрэзы часу няма. праводзіць мерапрыемствы не засталося. Усё ж такі сёння чацвер, пятніца, і ў суботу ўжо будзе цішыня Ну так, але тут перадвыбарчая. калі казаць менавіта пра самую агітацыю, пра тое, каб кагосьці пераканаць, там за кагосьці галасаваць і мець некае, скажем так, палітычнай сімпатыі, мне падаецца, што ўжо шмат было зроблена за гэтую кампанію і з боку альтэрнатывы, і з боку ўлады, і тут больш нічога і не трэба казаць. Адзінае пытанне, што будзе менавіта ў дзень, асноўны дзень выбараў, што будзе на наступны дзень, калі Ярмошына аб'явіць свае лічбы, і як, уласна, людзі адрэагуюць, яны будуць гатовыя, уласна, зноў дазволіць уладам скрасці іхныя галасы і іхную будучыню. Я думаю, што гэтага не ведае ніхто, і палітычныя назіральнікі таксама кажуць, што можа здарыцца што заўгодна. І думаю, што беларускія ўлады таксама не ведаюць, што адбудзецца. Вось менавіта тут корні вось такой злосці Александра Лукашэнкі. Ты бачыў, як ён выглядаў на гэтых нарадах з сілавікамі. Мы бачым, ён размаўляе пра выбары, сустракаецца з прадстаўнікамі вертыкалі, размова ідзе пра выбары, а з 12-17 асобаў сядзяць у формах з пагонамі, з медалямі зусім. То бок бачна, на каго абапіраецца Александр Лукашенко на гэтых выбарах. Але тут пытанне, ці можна чакаць таксама пэўных дыверсіяў з боку улады, таму што вось як сёння было людзі, якіх проста прымусілі праводзіць гэтае свята у кіеўскім скверы, як яны ўключылі песню пераменаў. Таксама цягам вось гэтай выбарчай кампаніі бачылі мы ў інтэрнэце, што, праўда, ананімныя, але тым не менш, такога раней не было, каб міліцыянты, сілавікі, нават з КДБ людзі выкладвалі нейкія пасведчанні, там ці пагоны і пісалі, што жыве Беларусь, нас 97%, мы разам. Вось пытанне, ці гэта пяройдзе ўсё ў рэальнасць. Быў жа гэты таксама малады хлопец, калі я не памыляюся, ён супрацоўнік МУЗ, таксама ў форме, які стаяў у чарзе да ЦВК, каб скласці скаргу на затрыманне Віктара Бабарыкі, і у яго звольнілі з працы. На наступны дзень, калі аказалася, што ён стаяў у гэтай чарзе, яго звольнілі з працы. Дарэчы, ён не быў кінуты. Зараз чытаў сёння ягоны каментар. Ён вучыцца на айцішніка, перавучваецца. Это тое, што абяцалі аб'яднаныя штабы, што ніхто з тых, хто страціць працу за свае перакананні падчас гэтай кампаніі перадвыбарчай, не застанецца сам. Будзе і дапамога, у тым ліку фінансавая, на, як кажуць, падтрыманне штаноў на час, пакуль цябе звольнілі, і ты зможаш знайсці наступную працу, будуць дапамагаць шукаць працу і перавучваць у айцішнікаў. Пытанне ў тым толькі, каб павесці сябе сумленна, каб не баяцца і выканаць закон, не паддавацца на нейкія злачынныя загады, калі вы сілавік, не страляць у людзей. Тое, што Лукашенко ўжо казаў, што там тысячамі людзей клалі ў Андыжане, у Сярэдняй Азіі. Каб такога проста не магло адбыцца нават тэарэтычна ў Беларусі. А для гэтага патрэбна толькі грамадзянская адвага і патрэбнае менавіта гэтае выкананне законаў. Ну так, уласна, менавіта так. Дарэчы, кажуць, што маем відэакадры з канцэрту, які учора быў на плошчы Бангалор. Давайте паглядзім. Скажите, а кто вас пригласил выступить? Театр. Театр, да? Какой? Музыкальный.
НТУ. Вас Нет, просто рассказали. А кто рассказал? Ой, я не помню. С вышестоящих рассказали, и мы пришли. В стройотряде Бугуира, вот, что проводится концертная программа, мы решили сходить. Всегда из уст в уста информация передается. Решила посмотреть. Но что-то очень мало людей вдруг. Вот концерт, а нам это не надо. Нам батька добрый. Что? Мы его не оставим. Да. Мы будем за его голосовать. Мы только за батьку. И такой концерт не надо, и митинг не надо. А что надо? Просто вот отдохнуть, пройтись туда, подышать свежим воздухом. Ну что еще больше надо? Ну что митинг? Каждый за себя. Каждому власть нужна. Одно дело слушать, читать, я пришел убедиться, как в кавычках популярны эти мероприятия. Очень обидно, что заранее ведь было известно, что будет митинг. И вот специально провоцируют народ. Очень обидно. Ну вот убедился, снял себе на телефон. Мало любителей музыки, мало. Я загуглил, нема никаких чыгуночных войск в Беларуси, есть транспортные войски. 2006 года отменили чыгуночные. Я пришел поглядеть, что здесь отбывается. Должно было быть мероприятие, на котором было огромные толпы людей, а сейчас вы сами можете посмотреть. Ну, это смешно. Ну вось бачым, гэта тое, што адбывалася на плошчы Бангалору-Шора, дзе паставілі сцэну, людзі прыходзілі туды паслухаць гэты дзяржаўны канцэрт, міні-канцэрт, як бы яго можна назваць. У гэтыя хвіліны ў кіеўскім скверы, дарэчы, далей ідзе калона. Людзі, я так разумею, паціху пачынаюць разыходзіцца, але ў нас ёсць іншая тэма, якая не менш важная, чым сённяшняя. Вось гэтае перанясенне чахарда гэтых пікетаў у розных месцаў. Гэта інтэрв'ю Александра Лукашенко Дмітру Гордону, украінскаму вядомаму журналісту, які прыязджаў у Беларусь і вось зусім так нечакана, можна сказаць, за некалькі дзён да выбараў даў яму інтэрв'ю. Яно якраз толькі што было паказана ў інтэрнэце, і мы можам ужо першыя тэзісы гэтага інтэрв'ю абмеркаваць. Спецыяльна для гэтага у нас на сувязі палітолог Вольга Харламова. Добрый вечар. Добрый вечар. Я думаю, што, магчыма, вы яшчэ таксама не азнаёміліся цалкам з гэтым інтэрв'ю, але хацеў бы вам некалькі пытанняў адносна таго задаць. Вось адносна адносінаў Александра Лукашенка і Пуціна. Цікава было б пачуць меркаванне менавіта палітолагаў, таму што Александр Лукашенко кажа, што з Владзімірам Пуцінам, нягледзячы на ўсё тое, што адбываецца апошнім часам паміж Беларусю і Расіяй, добрыя адносіны, яны застаюцца як бы паміж сабой сябрамі. Але мне ўсё ж такі здаецца, што хітруе Александр Лукашенко, калі так кажа. Ці я маю рацыю, як это выглядае з вашага пункту гледжання? Увогуле размаўляць пра сяброўства ў палітыцы гэта досыць наіўна. У палітыцы могуць быць сітуатыўныя партнеры, сітуатыўныя прыяцелі, да, але не сябры. Тым больш на моманце, калі паміж дзяржавамі, кіраўнікамі якіх з'яўляюцца Пуцін і Лукашенко, ёсць пэўнае напружанне, ёсць праблемы, таму Лукашенко не проста лукавіць. Ён дэманструе пэўнае жаданне, каб мы ўспрымалі сітуацыю інакш. Да, ёсць пытанні між дзяржавамі, але асабістых пытанняў няма. Асабіста нічога не змянілася, не змяніліся адносіны, не змянілася стаўленне, не змянілася уяўленне, ну, але бачым, што гэта не так.
Спадарня Вольга, вось яшчэ што цікава, Александр Лукашенко заўважае, што Владзімир Пуцін хоць і зрабіў у гэтым годзе вось гэты рэферэндум, абнуліў свае тэрміны паўнамоцтва ў Расіі. Александр Лукашенко цвердзіць, што пасінеўшымі рукамі, дарэчы, даволі вядомая ўжо нам фраза, трымацца за ўладу не будзе. Ён проста хоча ўтрымаць той курс, які зараз у Расіі ёсць. На нейкі пэўны час ён застанецца, але да 2036 года, як яму дазваляе зараз вось закон заставацца ва ўладзе, ён не будзе. Я хацеў вас запытацца, ці вы з гэтым пагаджаецесь? Ёсць хіба... І ад таго, што ён штосьці кажа, ведаеце, зараз паспрабуем наладзіць сувязь са спадарняй Вольгай. Пакуль што, вось, можа, з Вітаўтам таксама абмяркуем, таму што адначасова з табой чытаем гэта інтэрв'ю, спрабуем вельмі хуценька з ім разабрацца. Як ты думаеш, Владзімир Пуцін прыйшоў надоўга, ці ён усё ж такі проста хацеў яшчэ б адзін тэрмін пасядзець? Владзімир Пуцін казаў анойчы, што ўвогуле больш за 2 тэрміны ён ніколі не будзе прэзідэнтам, калі ў яго там у 2007 годзе пыталіся на прэс-канферэнцыі, што это ўсё глупства і перастаньце вы пра гэта гаварыць. Таму мне падаецца, тут як і ў выпадку з Лукашэнкам, не так это ўсё важна, што нагаворыць, важно, что он робіць. Я думаю, што можам паспрабаваць вярнуцца да спадарні Вольгі. Давайте паспрабуем. Спадарня Вольга, вось, калі ласка, на тое ж самае пытанне пра Владзіміра Пуціна. Я думаю, што і Владзімир Пуцін, і Александр Лукашенко прыкладна аднолькава ставяцца да ўлады. Улада з'яўляецца каштоўнасцю, улада з'яўляецца мэтай. І верыць чарговаму выказванню Пуціна, гэтак жа, як і верыць чарговаму выказванню Лукашенка, гэта не паважаць сябе. Чыляцца з уладнымі рукамі, сінеючымі рукамі. Другі не хоча ўлады, ён яе бярэ толькі апошні тэрмін, толькі чамусьці гэты тэрмін зусім не першы, не другі і нават не трэці. І зразумела, што па сканчэнню гэтага тэрміна з'явіцца яшчэ які-небудзь фінтушамі, яшчэ чарговая магчымасць прыцягнуць і атрымаць, утрымаць гэту асабістую ўладу. Спадарня Вольга, вось таксама ў інтэрв'ю Лукашэнкі было такое пытанне, ці можа Лукашенко гарантаваць, што расейцы не прыйдуць ва ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. Вы кажаце, што давяраць Лукашэнку гэта сябе не паважаць. Але ці вось таксама ёсць пытанне, ці гэта адзіны момант, які найбольш цікавіць украінскае грамадства, каб расейцы не прыйшлі з тэрыторыі Беларусі, а што там будзе адбывацца ў самой Беларусі, гэта не так важна для украінцаў? Да, для украінцаў перш за ўсё істотна, каб з боку Беларусі не было ніякіх пагроз. Наконт даверу ці недаверу словам Лукашенка, калі яму будзе выгодна, каб з боку Беларусі ніхто не патрапіў ва ўкраіну, у нас досыць эфектыўна ахоўваецца мяжа. І пры адпаведнай палітычнай волі ніхто з боку Беларусі ва ўкраіну не патрапіць. У нас дастаткова войскаў спецыяльных прызначэнняў, у тым ліку войска спецыяльных прызначэнняў памежных службаў, і яны маюць неабходную кваліфікацыю. Таму пры наяўнасці адпаведнага загада, пры наяўнасці адпаведнай палітычнай волі, украінцы могуць не хвалявацца з нагоды таго, што Беларусь, дакладней праз тэрыторыю Беларусі, ім штосьці можа пагражаць. Спадарня Вольга, давайте на секундочку перервемся, тому что у нас есть сигнал з Менску. Мы вернемся яшчэ да размовы про інтэрв'ю з Дмітрием Гордоном і Александром Лукашенко. У Менску зараз прамаўляе кіраўнічка арганізацыйнага аддзелу штабу Святлана Ціхановская Вольга Кавалькова. Давайте послухаем, што яна кажа. И поэтому наша работа не должна стоять на месте.
Дякую вам за розмову з нами. Ось можемо показати, ми підходимо вже до Комаровського ринку. На усім гэтым шляху, хвилинаў 15, напэўна, што мы ідзем разам з вось гэтым шэсцем спантанным, абсалютна, но не арганізаванае. Як нам гаварыў папярэдні размоўца, просто людзі зрэагавалі на тое, што прыехала сюды Святлана Ціхановская, пайшлі ў яе бок, і хоць кіраўніцы штабоў з'ехалі, людзі просто працягваюць ісці. Подказывают мне мои коллеги с режиссеркой, что маем на сувязі спадарню Вольгу Ковалькову и можем звернуться непосредственно. Спадарня Вольга, добрый вечер. Прывітанне ўсім. Спадарня Вольга, расскажите, калі ласка, вось што адбылося, таму што вельмі шмат інфармацыі супярэчлівай, што адбылося ў кіеўскім скверы, ці была Святлана Ціхановская там, хто з прадстаўнічак быў і куды гэты натоўп ішоў пасля вось канцэрту там ці праслухоўвання музыкі? Сёння ў кіеўскім скверы, як і планавалася, была Марія Калеснікова, Святлана Ціхановская, а Вероніка Цепкала таксама планавала. Я не бачила, бо за складання логістики ми всі їхали на розбіг і а Світлана просила по київським сквери спочатку і відворотний бок. Люди так само її підтримували почати її руху і руху нашої команди. Те ж саме відбувалося з командою Марії Колєснікової, тому сьогодні позитивний, бадьорий настрой ва усіх, бо основна задача сьогоднішнього мероприємства, улічуючи ситуацію, яка складається, що ми фактично за день улады не можемо проводити агітаційні мероприємства, і сьогодні на усіх пляцовках у нас повинні були відбутися мероприємства, ми на їх повідомлення подавали, але з-за того, що улада організувала своє мероприємство, ми прийшли на одне з мероприємств уладу, і на їх прийшли так само білоруси, які сьогодні прагнуть перемену. Під час самого мероприємства дуже цікавий момент, коли хлопці, які працювали з гуком, вони включили тое перемен, і це був такий так само досить цікавий крок. І ми просимо так само, звертаємося до всіх людей, які сьогодні хочуть перемен, або не ведають, що робити, відмовлятися від тих незаконних загадів, які їм поступають, і бути сьогодні з народом за свободу і підтримку таким людям. Ми обіцяємо зайти і з працевлаштуваннями, і з фінансовою підтримкою. Тому, коли ласка, виказуєте свою позицію, ми сьогодні один народ, не треба нас ділити, ми всі хочемо жити у багатій, квітнішій країні, не хочемо ніяких провокацій, і ми мирні люди, які мають прави конституційні на мирні мероприємства. Тому досить сьогодні, от бачите, гудіть вверх оружия, люди ще до цього моменту розходяться з Київського скверу і аплодують, машини сигналять, сама атмосфера, як завжди, на і після мероприємства, які проводить об'єднаний штаб. Спадарня Вольга, скажите, ці вы не лічыце, што улады перахапілі зараз ініцыятыву пэўным чынам, таму што да гэтага вам удавалася арганізоўваць вялікія пікеты, вы ездзілі па розных гарадах. Зараз ужо некалькі дзён у вас няма ніякай магчымасці рабіць пікеты. Куды б вы не прыехалі, там штосьці адбываецца. І заўтра застаўся па сутнасці апошні дзень на агітацыю. Ужо ў суботу пачнецца перадвыбарчая цішыня. Не, у нас нема перавыбарчай цішыні, яшчэ пятніцу і суботу дні, калі можна праводзіць агітацыю, і мы не лічым, што яны перахапілі ініцыятыву, бо колькасць нашых прыхільнікаў кожны дзень толькі павялічваецца, і ў тым ліку за дзеянне ўлады, якія такім чынам паказваюць сваю непавагу да людзей, і сёння рэальна роўных умоў для кандыдатаў не існуе не толькі для Святланы Ціхановскай, ні адзін кандыдат, у тым ліку Александр Лукашенко, не мае магчымасці праводзіць агітацыйныя мерапрыемствы. Яны фактычна зрываюць выборы, зрываюць кампанію, таму падтрымка наша павялічваецца, таму мы ўсіх заклікаем падтрымаць 9 жніўня Святлану Ціхановскую, становіцца назіральнікамі і адстаиваць свае правы на свой выбор, бо сёння відавочна ні адзін з кандыдатаў, акрамя Святланы Ціхановскай, не паказвае такой падтрымкі, і мы бачым, што большасць сёння са Святланай Ціхановскай з аб'яднанымі штабамі.
Як вы ставіцеся да канцэртаў, якія абяцаюць правесці ўлады ў розных рэгіёнах Беларусі? Па сутнасці, гэта замяшчэнне вось гэтых пікетаў, хочуць сабраць масавасць, запрасілі, аплацілі ну, топавых, можна сказаць, расійскіх зорак эстрады. Ну, слухайте, як можна ставитися? Звісно, ми ставимося адмовно, бо такі великі гроші з бюджету видатковуються на мероприємства, які людям не потрібні. Сьогодні людям потрібна інфраструктура, людям потрібні гроші на розвиття приватного бізнесу. Не треба видатковувати гроші на те, що нам не потрібно. А все це за того, що білоруси не обирають собі владу. Коли ми будемо обирати владу, влада буде запитувати нас, куди наші гроші накеровувати. Тому, звісно ж, адмовно. І я закликаю всіх зорок, там, да, ці співаків відмовлятися до ділу у гэтых провладних мероприємств і тим підтримати демократичні зміни в Білорусі. Спадарня Вольга, дзякую вам вялікі за гэты каментар. І сапраўды некаторыя зоркі адмаўляюцца, ну можа не зоркі, але папулярная прынамсі на пачатку 2000-х гадоў група Краскі сёння паведаміла, што не будзе ўдзельнічаць у гэтых канцэртах. Чуем гэтую атмасферу таго, што адбываецца ў Менску, сігналяць машыны. Спадарства, ўжо зараз зноў перанясемся ў Менск. Цяпер эксклюзіўнае відэа, якое вы пабачыце толькі на Белсаце, збор людзей у кіеўскім скверы з вышыні палёту дрону. Глядзіце проста цяпер, а таксама неўзабаве на нашых сацыяльных сетках. Не менш за 2000 асобаў прыйшлі ў кіеўскі сквер, але гэтая інфармацыя неафіцыйная. Вы самыя можаце паглядзець і ацаніць, колькі людзей сабраліся, каб пабачыць Святлану Ціханаўскую. Вось гэтак выглядае дзень адчыненых дзвярэй установаў дадатковай адукацыі, так называецца мерапрыемства афіцыйна. Цікава, ці арганізатары чакалі на гэткі паварот падзеяў. А мы вяртаемся ў студыю, вяртаемся да размовы з палітолагам Вольгай Харламавай наконт інтэрв'ю Александра Лукашенка украінскаму журналісту Дмітрію Гардону. Спадарня Вольга, спадзяюся, вы засталіся і прабачце за гэты перапынак. Хачу вярнуцца да гэтай размовы і да заяваў Александра Лукашэнкі адносна Святланы Ціханаўскай. Вельмі цікавая заява, калі журналіст украінскі запытаўся яго, ці вы, што вы думаеце пра Святлану Ціханаўскую, Александр Лукашенко сказаў, што ён пра яе нічога амаль што не думае. Як вы думаеце, ці гэта праўда? Мы ўжо размаўлялі аб тым, што вельмі шмат заяваў Александра Лукашэнкі, яны не ёсць праўдай. І сённяшняя рэакцыя, і не толькі сённяшняя, учорашнія падзеі, яны дэманструюць, што ёсць пэўныя думкі, ёсць пэўныя пляны, і гэтыя пляны рэалізуюцца. Між іншым, наконт адносінаў Лукашенка і Пуціна, акрамя таго, што Лукашенка сказаў, што яны з Пуцінам асабістыя сябры, і ніякім чынам адносіны Беларусі і Расіі не ўплываюць на іх асабістае сяброўства. Паралельна з гэтым ён заявіў, што ўраду Расіі ён ужо надакучыў. Часткай урада з'яўляецца і Пуцін. Таму, ну, як бы ускосна Лукашенко разумее, што і ён, і яго адносіны, яго прэтэнзіі, яны пэўную стомленасць расійскаму ўраду нанеслі. Спадарня Вольга, дзякую вялікі за гэтую размову. Добрага вам вечара. Вяртаемся ў студыю. Вітаўт, мусім падсумаваць сённяшні дзень. Тое, што адбывалася, канешне, была незразумеласць вялікая з тым, як будзе выглядаць сённяшні пікет Святланы Ціханаўскай. Мы бегалі з месца на месца, але ў выніку ўсё ж такі свята адбылося. Вось на кадрах гэтых бачым, што шмат людзей сабралася, тысячы. Мне нават падаецца так на вока, прынамсі, напэўна, больш за 2000 ўсё ж такі. І ведаеш, улады хацелі ўсё сарваць, усё, каб нічога не адбылося, а наадварот, нават пабачылі такую дэманстрацыю грамадзянскай адвагі, калі ўключылі песню перамен на гэтым афіцыйным свяце. Я думаю, менавіта гэтым сённяшні дзень усім і запомніцца як дзень, калі на праўладным мерапрыемстве нечакана адбылася такая ідэалагічная дыверсія з патрабаваннем пераменаў, і гэта можа быць вось тая нечаканасць у кішэні, якая можа яшчэ гэтыя выбары і ўлады, якія думаюць
думаюць, што ў іх усё пад кантролем здзівіць. Дзякую вам вялікі нашы гледачы, што нас глядзелі. Дарэчы, неўзабаве будзе падсумаванне вынікаў дня у нашым выданні аб'ектываў. Там мы падсумуем цэлы дзень, таму не пераключайцеся, заставайцеся. Таксама падпісвайцеся на наш YouTube-канал Белсат Ньюс. Для вас сёння ў студыі працаваў Вітаў Сіўчык і Ігор Кулей. Да наступных эфіраў. Всяго вам. Няма ніякіх арганізатараў, ніхто не выступае, вот людзі проста стаяць. Яшчэ одна вялікая адметнасць, усе вельмі ветлівыя, вельмі выхавана сябе паводзяць. Кагосьці вітаюць. Гэта таксама вельмі спантанна адбываецца. Можа быць, насамрэч, напэўна, можна і ўнутр патрапіць. Вот такія арганізаваныя апладысменты гучаць у кіеўскім скверы. Каб патрапіць на гэты дзень дадатковай культуры, вот такі вот агляд трэба прайсці. Вот малады чалавек цяпер яго праходзіць. Нагадаю, што мы ў Менску, жывая трансляцыя з кіеўскага скверу. Вот тыя хлопцы, якія на дрэвы пазалазілі, ім то дакладна відаць, што там адбываецца. І апладысменты ў такі рытм выкладваюцца перамен. Песня Віктора Цоя загучала сёння нечакана са сцэны гэтага дня дадатковай адукацыі. Падчас выступу баяніста Віталя Варанко ён, мы бачылі, быў трохі разгублены гэтым, але можно до вас звярнуцца? Мы думаем, што мы ў жывым эфіры, калі ёсць сувязь. А падкажыце, калі ласка, што там адбываецца? Пришла Светлана Тихановская. Ну, приходила раньше. Мы пришли ее поддержать. А вы бачили саму Светлану? Так как запретили встречу на Бангалор, мы решили в знак солидарности собраться все здесь, вместе с ней. А сама Светлана была, вы ее бачили? Я лично не видела, где-то далеко, но мимо проходили. Я видела Марию Колесникову, они проходили мимо. Светлану, честно говоря, не видела. Но цяпер людзі чаму апладуюць і што ўвогуле вот цяпер яны? Просто мы остаемся дальше в знак солидарности. Для додаткової едукації цікавитеся, чи хотіли тут Марию Колесникову побачити? Я просто собиралась изначально пойти на Бангалор, поддержать Светлану. Ну, так как не получилось туда, пришлось прийти сюда. А чому Светлана? Метро і Куба Колоса, і ось весь гэты натоўп зараз спяваў песню Віктора Цоя і скандуючы «Жыве Беларусь».
ідзе далей на проспект Незалежнасці ў Менску. Мы вийшли з падзеннага пераходу на плошчу метро Куба Коласа ў Менску, дзе зараз вы бачылі каля сотні людзей спявалі і пляскалі музыку, які спяваў Віктор Цой «Перамен». І вось зараз гэта, напэўна, рэшткі таго шэсця вялікага, у якім мы ішлі, але людзі проста расканцэнтраваліся і разышліся. Ну, прынамсі, такое ўражанне адсюль. З плошчай Куба Коласа. Ну, вось шмат тут людзей, якія з гэтага шэсця прыйшлі. Вось зараз можа паговорым. Добрый дзень. Скажыце, ласка, Рада Свабода, жывая трансляцыя. Ці вы ў Кіеўскім скверы там былі? Распавядзіце, як вы дашлі і ці кудысьці яшчэ людзі скіраваліся вось адсюль? Видимо, здесь заканчивается все путешествие людей, но отшли отсюда. От Киевского сквера сюда шли огромной толпой, и люди, наверное, понемногу расходились, и только сейчас сюда дошли. В этом переходе внутри все потерялись, все разошлись в разные стороны и больше не знают, куда идти. Наверное, здесь все заканчивается. Што вы ўвогуле думаеце пра вось гэта шэсце? Ці яно было, ну, чым выкліканае, ці вы ведаеце? Нет, я не знаю, чем оно было выкликано. Но, думаю, люди просто поняли, что там нечего делать уже на Киевском сквере, решили уйти. И ушли все вот такой вот огромной толпой. Ось іх турбуюць, бачылі шмат аўтазакаў. Ці вы на ўласныя вочы бачылі нейкія затрыманні? Нет, не видел ни одного задержания. Ни разу. Милиция не сопровождала людей подчас шествия? Нет. Мы прошлись больше для того, чтобы напугать. Просто постояли машины, увидели, что люди разбегаются и отъехались. Менавіта разбегаются, ці разыходзяцца? Ну, они скорее так, кучками начали расходиться в разные стороны, когда они подъехали. А вы были внутри самого отшепления у Киевском сквере, ці звонку? Мы сначала были сбоку, потом заходили в центр, вот, потом вышли посмотреть со стороны тоже, и потом уже пришла Мария Колесникова, и с ней в ее сторону ушла вся толпа. Дякую вам вялікі. На гэтым мы будем завершаць нашу жывую мы на гэтым будем перадаваць кадры, якія былі знятыя раней сёння у Киевскім скверы. Фактычна апошнім такім масавым пікетам Святланы Ціхановскай, таму што на гэтым тыдні, як я ўжо казала, усе агітацыйныя дазволеныя пляцоўкі занятыя гарадскімі святамі. Вот таким, напрыклад, днём дадатковай адукацыі, які сёння мы вам паказваем. І таксама ў Святланы былі запланаваныя ў аўторак 2 пікеты у Слуцку і ў Салігорску, але там распачаліся за некалькі гадзін да пачатку гэтага пікета распачаліся рамонтныя працы ў абодвух гарадах нечакана. І пікеты гэтыя былі адменены, хаця людзі туды прыходзілі. Некалькі чалавек нават затрымалі і ў Слуцку, і ў Салігорску. Святлана Ціхановская на іх не выступала. Ну вот у вас такая маечка, немагчыма да вас не звярнуцца. Самі зрабілі такую? Да. Что хочете сказать таким символом? Вы же перерабили советский плакат, вядома. Я хочу сказать, что сейчас у нас появилась надежда на какое-то светлое будущее, на свободную страну. Вот. Звязываете гэтыя перамены со Светланой Тихановской? Ну, раз ейный твар у вас на майке. Ну, дело в том, что сейчас, в общем-то, кроме Светланы Тихановской, у нас надежды никакой нет, потому что все претенденты, которые поддерживает народ, они сидят в тюрьме. Вот, поэтому, к сожалению, лично мне план Светланы Тихановской очень нравится. Вы
верыце, вот як яна абяцае, што яна правядзе пасля гэтага выбары. Александр Лукашенко нават у сваёй прамове, калі звяртаўся да народу і парламенту, ён казаў, што гэта мусіць парламент рабіць, што гэта немагчыма ейнае абяцанне выканаць. Дело в том, что если она складывает свои полномочия, премьер-министр объявляет повторные президентские выборы. Все в Конституции написано, тут не надо лукавить и придумывать какие-то несуществующие проблемы. Все это возможно. Вам гэты план падаецца рэалістычным? Конечно. То есть вполне я верю, что так и будет. А вось гэта ініцыятыва з падлікам альтэрнатыўным галасоў, калі заклікаюць людзей фатаграфаваць свае бюлетэні і адпраўляць на спецыяльны сайт. Яна вам зразумелая, вы верыце, што гэта можа спрацаваць? Конечно, я верю в это. Там, насколько я знаю, уже около 1 миллиона людей зарегистрировано. Это, в общем-то, 1/6 часть всех людей, которые голосуют. Вот, поэтому я думаю, что это сработает. А яшчэ часта вельмі людзі кажуць, што вот хочуць перамен. І заўжды даводзіцца задаваць яшчэ дадатковае пытанне, а якіх перамен вы хочаце? Ну, дело в том, что есть много стран, которые, в общем-то, жили плохо, и благодаря грамотному и точному руководству страной они вышли в передовые страны, такие как Сингапур, такие же, как наши соседи Польша, например. Когда в 90-х они ездили к нам и были более нищими, чем мы, сейчас они живут гораздо более достойно, чем мы. Это мое мнение. Вот. Я считаю, что это связано с тем, что у руля стоит грамотный руководитель, и власть там меняется, приходят новые люди, приносят новые идеи, вот, а, в общем-то, по-другому будет застой. Дякую вялікі. Яшчэ вот такім меркаваннем удзельніка з вами паспелі падзяліцца. Ужо трохі нават цямнее. Что-нибудь, да, коли вы будете ветливы и будете все пристойными словами казать, что мы вельми Да, конечно. Меня зовут Андрей, и я еще вчера был в Словении, я там работаю, я там отучился, и я очень люблю свою страну, я хочу строить свою жизнь здесь. Несмотря на то, что у меня зарплата 3-4 тысячи евро в месяц, мне важно, как живут здесь мои люди, потому что здесь мои родители. И я сидел, я думал не ехать, если честно. Но у меня есть большое опасение, что через 5 лет нашей страны уже не будет. Потому что если вы посмотрите на нашу экономическую ситуацию, на количество долгов, которые мы имеем, на то, сколько молодежи уезжает, у нас, к сожалению, и после того, как, если вдруг придет опять фальсификация, да, ничего не изменится, я убежден, что большинство людей, большинство айтишников, они просто берут вещи и уедут. У меня уже есть знакомые, которые говорят о том, что в стартап-акселераторам из Беларуси не будут давать деньги. И это большая проблема. У нас проблема большая с инвестициями. И к сожалению, наша основная проблема, она даже не политическая, она экономическая. Есть диктатуры, которые живут в очень хороших условиях. Вы согласны с этим? И, то есть не в очень хороших, но люди, по крайней мере, не бедствуют. Можем посмотреть на Турцию, да? Но основная проблема это то, что у нас нет законности, к сожалению. У нас судьям говорят, у меня есть видео того, что я ничего не нарушал, а им говорят, и что? И эта проблема относится не только к нам, не только к обычным людям. Проблема в том, что сюда ни один бизнес не поедет, никакие инвестиции сюда не будут приходить. И это самая большая проблема. То есть мы экономически не сможем развиваться, потому что никто не будет нам доверять. Потому что из-за диктатуры. У нас очень много способных людей. И я знаю людей из Германии, я знаю белорусов в Словении, которые могут много вещей делать. Но, к сожалению, они не могут здесь это реализовывать. И все, к чему я призываю, у нас на самом деле огромное количество очень умных и талантливых. Даже посмотрите на Равкова. На те вещи, которые он говорит, посмотрите интервью его на ОНТ. То есть ему задают вопросы провокационно, что типа мужик мельчает, а он отвечает ему, говорит, что ситуация в мире поменялась. То есть у нас есть очень способные люди в Совете Безопасности. Вы посмотрите, как извинялся начальник минской милиции перед человеком, когда его толкнули. Да? Он мамой столкнул, подошел, извинялся. То есть я хочу просто, на самом деле, изменениям у нас может выйти 200 тысяч человек. Но мы можем кричать «Живи Беларусь», мы можем с каким-то трепетом относиться к нашему будущему, к нашему прошлому, да. Но у нас нет
нет оружия, никто здесь не будет ходить и убивать людей, правильно? И единственный способ, который мы можем достичь мирных перемен, я еще раз говорю, я только за мирные перемены. И если вдруг пойдет опять фальсификации, я пойду 9 числа на площадь, я буду там стоять, но я не буду бить ОМОН, я стану на колени и буду просто ждать, пока они не поймут, что мы здесь, что мы не против них. Мы жертвы не системы, мы жертвы тех принципов, которые нам навязывают. Один человек. И я абсолютно против какой-то мести. Давайте, я вообще бы, если честно, я бы за то, чтобы у нас был мир в стране, я бы даже простил. То есть Лукашенко и все вещи не простил бы. Я бы не убивал бы, не вез бы его в Гаагу или что-то такое. Я бы просто по-человечески сказал, вот тебе одна резиденция, живи там. Потому что уметь власть, отдавать власть, это очень важно. И вы посмотрите, что произошло в Армении. Потому что люди, на самом деле, это не только потому, что люди и милиция сделали. Президенту, точнее, премьер-министру Пашиняну, ему хватило мужества просто сказать, ребят, хорошо, я сдаюсь. Понимаете? И поэтому, когда вы сюда идете, я очень уважаю наш бело-красно-белый флаг. Я уважаю наш текущий флаг. И эти ребята, и я в том числе, мы присягали нашему текущему гимну, нашей текущей конституции. И это та правда, которая есть. И поэтому, если вы действительно хотите что-то поменять, приходите только можете приходить с бело-красно-белым флагом, но она как красная тряпка. В 2006-2010 годах были революции, и нет хороших ассоциаций с этим флагом, к сожалению. И поэтому... Андрей, а ваши батьки вас поддерживают? Мои родители меня поддерживают, но они не будут делать это открыто. Но они очень хорошие люди, понимаете? Мы не нарушаем закон. Я приехал, я хочу жить здесь и платить свои налоги. Чему я хочу сказать? Если вы сюда выходите, пойте наш белорусский гимн, покажите, что мы, белорусы, мирные люди. Потому что это ключевая вещь. Пока мы будем кричать и петь погоню, либо там бело-красный белый флаг, ничего не изменится. Неважно, сколько нас здесь будет, 200, 500 тысяч, решают генералы, решает милиция, вот эти ребята решают. И пойте, пожалуйста, наш гимн с нашим флагом и не бейте ОМОН. Я понимаю, у меня самого переворачивается, я не мог спать. Но ничего не изменится. Они хотят от нас насилия обратного, потому что у них есть оружие. Мы хотим, мы играем в шашки, а нам предлагают, нас зовут на мордобой. Поэтому мордобоем ничего не решишь в нашей стране, понимаете? И поэтому, ребят, мы все, что можем, изменить мирно. Давай, сойди отсюда. Уйди. Вот такое меркаванне мы пачулі ад хлопца Андрэя. Ён лічыць, што мусіць быць мірнае выказванне свайго меркавання. Вот тут трохі такі канфліктная сітуацыя ўтварылася з іншым чалавекам, які не згодны з ягонай прапановай наконт таго, што якія гарантыі трэба прадстаўляць папярэдняму прэзідэнту. Вот люди вітаюць аплодысментамі. Вы почули, что? Вы почули, у чем был? Простите еще раз. Вы почули вот да, мы немного услышали часть разговора. Мое личное мнение, как я считаю, неважно, какие у нас символы, то есть это не главная наша проблема сейчас. Наша главная проблема сейчас — это несменяемость власти, да. Нам нужен новый президент, нам нужны новые люди со свежим взглядом на вещи, которые могут действительно что-то изменить в этой стране. Потому что сейчас, что мы наблюдаем, мы наблюдаем последние 9 лет, это одного и того же: стагнация экономики, стагнация политики. У нас нет абсолютно каких-то других политических партий, которые могут что-то делать, да. То есть какие-то лидеры, которые были, они либо уже исчезли, канули в лету, либо они уехали. Вот, поэтому нам нужны новые люди, нам нужны новые свежие умы. Вы таких людей на этих выборах президентских побачили? Да, я видел таких людей, как минимум Валерий Цепкало, кандидат, один из незарегистрированных кандидатов в президенты. Значит, я четкую какую-то его программу не видел, но сам факт того, что он сумел создать у нас парк высоких технологий, это уже дает какое-то представление о том, какие у него возможности есть, да, то есть это не было вложено ни одного государственного цента в этот парк, Валерий Цепкало создавал его сам. Потом Виктор Бабарико, я уверен, что банкир, который руководил одним из самых больших банков в стране, более большим банком, да, экономикой, он сможет достаточно хорошо руководить, то есть это менеджер, это его работа — руководить, перенаправлять.
Вот. Пока что эти люди, вы сами знаете, что с ними произошло, поэтому пока что Светлана Тихановская – это наш единственный кандидат, потому что она гарантирует нам какие-то определенные пункты, которые нужны, чтобы провести честные выборы. Да, это возврат к Конституции, это разделение власти. Сейчас наша власть – это вертикаль, такого быть не должно, как я считаю. Светлана Тихановская, она предоставляет какую-то четкую программу действий. Ну, пока что в этой программе один пункт – это новые выборы. Но этот пункт на самом деле очень важный пункт, да. Как бы через 6 месяцев, да, у нее там получится через полгода, через 3 месяца, как она сказала. Этот пункт гарантирует нам то, что у нас будут эти люди новые. Вот. Дякую вялікі. Вот на гэтай невялікай пляцоўцы, дзе сабралася так шмат людзей, мы такія розныя меркаванні пачулі. Только можно коротко? Очень коротко. Просто у меня накипело. Я считаю, что чтобы у нас в стране стало лучше жить, нам нужно в первую очередь обеспечить экономическую свободу. Світлану Тихановську, кандидатку в президенти. І всі йдуть у... Так, это Мария Колесникова. Только Мария Колесникова, больше не бачу інших людей. Я так розумію, Марія Колесникова спробує пройти. Мария спробує пройти догляд. Мария, Я со своей командой, мы ждем сейчас прибытия Светланы и остальных. Но очень сложно сейчас по городу перемещаться было. Чому ви вирішили наведати день додаткової едукації? Ну, потому что это городской праздник, который организован для всех минчан, и мы считаем, что любой из нас может приходить в те места, на те праздники, которые для нас организованы. Ви бачили, что люди тут, что тут робится? Есть увогуле сувость, есть прямые трансляции, эти люди... Вы знаете, я не знала, сколько здесь людей, пока сюда не пришла. И для меня это, конечно, большое удивление, потому что мы не ожидали, что будет так много людей. Зараз ви бачите запіс того, як Марія Колеснікова, паплечниця Світлани Тихановської, з'явилася на пляцоўцы ля кінотэатра Кіеў і побач з кіеўскім скверам. І вось яна спрабуе прайсці да людзей на агароджаную пляцоўку, аднак праваахоўнікі не даюць ёй гэтага зрабіць. Гэтыя кадры былі запісаныя сёння, і мы вось гэтымі кадрамі завяршаем сённяшнюю нашу трансляцыю. Заставайцеся з намі на свабодзе, сачыце за наступнымі стрымамі, іх будзе вельмі шмат, і яны будуць вогненныя. Сказала, что яны не ведали, колькі людей тут собралось. Все ж таки.
Так, вітаюсь Марію Калеснікову, прадстаўніцу аб'яднанага штаба. Яна координатор у штабе Віктора Бабарыкі, не зарегистрированы претендент у кандидаты в президенты. Мария разом с Вероникой Сапкалой и Светланой Тихановской были у туре по Беларуси, проводили пикеты у подтримку кандидатки Светланы Тихановской. И Мария сказала, что яны не ведали, сколько людей тут собралася на гэты дзень дадатковай адукацыі. Але кажа, што Святлана Тихановская таксама хоча яго наведаць. Ну, каб прайсці на пляцоўку, трэба прайсці такі адмысловы агляд, даховы. Вось людзі так вітаюць Марію Калеснікову. І АМАП не дае. Супрацоўнікі АМАП не даюць Марыі Калеснікавай прайсці. Не даюць. Вот некалькі шэрагаў АМАПа. Я не знаю, чего ребята боитесь. Но боитесь, что вас стало Ребята, такие крепкие, стоят. Вітаюць Марыю, аднак уваход на гэтай свята, на гэты дзень дадатковай адукацыі для яе пакуль немагчымы для прадстаўнікоў яе штаба. Мария Колесникова сказала, что и Светлана Тихановская хотела прийти сюда. Мария просто ізноў ідзе ў іншы бок ад гэтага КПП, як называецца гэта на як называе гэта міліцыя. Гэта дагляд такі адмысловы, які мусяць прайсці людзі, каб трапіць на гарадское свята. Что сказали? Некую информацию, видать, поведомили Марии. Нам сказали, что если мы пойдем на площадку, то это будет расценено как политическое мероприятие, а это детский городской праздник. Мы, естественно, не хотим никакого обострения. Мы приняли решение сейчас уйти с этого праздника, чтобы не нагнетать. И мы благодарим службы правопорядка за то, что они обеспечивают безопасность наших граждан. И мы призываем всех граждан абсолютно спокойно и безопасно сейчас себя вести, не нагнетать. Давайте в другое место, толпа за вами. Нет. Большое всем спасибо за то, что мы увидели такое количество людей. Большое спасибо за поддержку и за такие слова. Мы очень любим вас и ценим. Но, пожалуйста, следите за безопасностью. Только в мирном русле. Пожалуйста, следите за соблюдением закона. Скажите, Светлана, придется? Она должна где-то парковаться. Мария Колесникова патлумачыла, што яна пакіне гэтае месца дня дадатковай адукацыі, каб забяспечыць, загарантаваць бяспеку людзей, якія тут знаходзяцца. Ёй хтосьці сказаў, відаць, з
нават не будзем меркаваць, але хтосьці паведаміў ёй, што ёй лепш пакінуць гэтае месца, каб ну, не правакаваць людзей на нейкія дзеянні. Марыя таксама заклікала ўсіх, хто тут ёсць, прытрымлівацца закону. Марыя Калеснікава пакідае гэтае месца. Гэта кіеўскі сквер, у якім адбываецца дзень дадатковай культуры. Гэта месца, у якім маюць праходзіць агітацыйныя пікеты, дзе кандыдаты ў прэзідэнты могуць агітаваць, галасаваць людзей за сябе, знаёміцца сваімі праграмамі. Ну вот і за Марыяй мы бачым, шмат людзей пацягнулася ўжо з гэтай пляцоўкі. Это такие представили или нет? Они снимали. Марыя таксама, калі толькі прыбыла, яна адразу сказала, што сюды прыйдзе і Святлана Ціхановская, і нават сказала, што яна недзе тут побач і знаходзіцца. Аднак вот па просьбе кагосьці, каб Марыя сышла, Марыя Калеснікава пакінула гэтую пляцоўку. Что мы робим? Да, потому что она же не участвует. Я в конце его.